Вітаю, сябры. Сёння з вами вясковы байкер. Як вы учора і прасілі, таму збірайцеся. Зараз будзем пачынаць. Адзінае, што я хацеў бы паглядзець, гэта ці дадаліся. Ой, не патрэбна націснуў. Не-не-не. Добра. Ці дадаліся дадаткі, якія я набываў разам з гульнёй. Не ведаю. Ну і добра. Убачым, калі буду гуляць. І чакайце. І пачынаем. Ну, калі дакладней працягваем. Но сёння пагуляем крыху менш, чым учора, але ўсё адно каля 7 гадзін, больш ці менш. Крыптаналітик, вітаю. Не памятаю, хто учора прасіў бандану, але маеце, аб чым просіце. Ну, як заўсёды, час загрузкі. Ну, хто святкуе, таму так. Чат працуе, ўсё добра. Добренька. Так, тут усё гатовае, прыгатаванае. Учора яшчэ адзе. Місіі тут. Ага, зараз трэба захапіць гэты чекпоінт. Каб праціснуць сюжэт. Цікавенька. Таму пойдзем сюды. Мы будзем рухацца ў тым напрамку з гэтага боку. Ну вось. Ага, зноў гэты пытальнік. Можа, варта наведаць? Ого, колькі іх? Амаль згубіў. Чи ні? Цудоўненька. Тодар, вітаю. Як справы? Не памятаеш, хто учора прасіў бандану? Бо бандану я падрыхтаваў, але на галаву яна не налезла. Ну і што, тут нічога няма, як я бачу. А, вось. Паліва. Цудоўна. Не вельмі патрэбна, але няхай будзе. Так, а тут яшчэ нешта ляжыць на мапе. Ого. А, ну чо? Погнали далей.
Ну, у яго... Ну, у нього так, у яго кепка. Ну, але ўсё адно. Вязковы байкер на стрыме. Таму ўжо нічога не зробіш. Але я не ведаю, ці ёсць увогуле кепка. Ну, трэба... Трэба будзе зараз запытацца. Чакайце. Ну. Трэба часцей так рабіць. Рохер, вітаю. Ну як? Дзе? Знаёмыя? А калі дакладней... Ага, гэта. Ага, конечно. Сраная собака. Ось. А калі дакладней, гэта браты жонкі. Дапамаглі. Нават файная, тэматычная. Досыць. Нагамі. Біцца. Так, тут усё. Таксама гэты калах. Што? А, нучы. Ху-ху. Хедшот. 3 з 15. Ого-го-го. Вялікі лагер. Вельмі вялікі. Вось нават снайпер. Зараз трэба ім заняцца будзе. Цішэй. Дзе дрэнна ідзе. Нешта яны з усіх бакоў. А, вось ён яшчэ адзін. Так, 6 з 15. Зараз маль палова сама прыйдзе. Снайпер, дзе ён? Ён на дрэве, Джонні. Гэта зразумела, але... Дзе дакладна? Ага. Там недзе. Хто там? Хто? А, уже там сядзяць. На гэтай горцы. А, яна збегла. Ну. Якія. Тыц.
Давай, показывай голову. Яшчэ і музон. Ну хто, дзе? 7 з 15, уже больш. А, амаль палова. А вось там недзе нехта ўнізе. Ай-яй-яй, адкуль? Добра. Лячыцца. Крафціць. Ну, шотган. А, куды? Ну давай, показывайся, не? На. Хе-хе. Так. Ну, заражаю же, не? Так. Столетные. Не-не-не-не-не. Дякую за прапанову. Так. Ага. Два йдуть. Где ты тут кричиш? Може, яшчэ і добегла і нават ударила. Занадто спритні вороги. Так, я тут. О, паліво яшчэ. Цікавенько. Сам ты маленькая сучка. Кто ховается? Ничего себе. Не-не-не-не-не. Ну навошта? Забяры стрельбу. Добра. У тебе... Так. Ремонтовать это, збирать. Это, конечно, можно зрабіць потым. Ну, але пакуль ёсць час, пакуль ніхто не страляе. І апошніх гэта хіба снайпер. Напэўна, ён. Ну, давай. Ну, кепкі не будзе. Ось, добра. Бяжым да гэтага ўжо снайпера. А вось ён, божухна, як яго. І гэта не хедшот, канешне. А вось гэта хедшот. Ага, бункер.
Добре питання, дзе ён, бо папярэдні раз ён значна. І... Не. Бункер, бункер, бункер. Мені здається, там його не буде, бо він вже поза гэтай. Поза червоною зоною. Давай молотов. Дзе ўвогуле гэты бункер можа быць? Тут нічога няма. І ў яго нічога няма. Канешне. Не, ну ён мусіць быць у будынку, не? Ці як? Папярэдні раз быў у будынку. Уже недзе. Ну, нават ужо месца на аптэчкі няма. Можа, сапраўды вось тут? Куды я не пайшоў? Ага, канешне. Оу. Сакрэты? Цікава. Я нават спужацца не паспеў таму. Гэта што, была магчымасць проста ім ззаду зайсці, так? Тут нічога цікавага не будзе. Нешта мне падказвае, што так, але можа паглядзець, дзе ў них тут што. Дзе бункер? Можа, вось там? Добра, бегаць, шукаць. Гэтую місію трэба выканаць. Паркур. Так. Тут ужо быў. Бяспечна можна бегчы. Угу. Бункер. Нешта там было. Чалавек. А, вось ён. Хо-хо. Давай. Ну давай. Так. Поўзанне. Не, ніякіх новых рэцэптаў няма. А, о. Ёсць.
Ну, Hot Springs. Добре. Ага, гэта коктейль стаміны, про які ўжо у уменнях падказвалі. New items? А, ну спешл, так. Кроссбоу. Дрифтерс кроссбоу. Гэты горшы. Добра, але мне больш пакуль... Чаго? А, так. У сейфах можна набываць амуніцыю. Вось гэта цудоўна. А, Усевалад, вітаю. Омран. Мне цікава паглядзець, дзе гэты Манкі Рэнч. Вось ён. Ага, ну гэта добра. Але зараз нам патрэбна нешта з гэтага. Wall sprinting. Knockdown. Critical takedown. Можа паглядзець нешта ось сюды. Cooldown. Ага. Нешта ўсё. Нешта ўсё. Так сабе, няхай будзе гэта. Угу. Добра. То самае, што мы ўжо мелі, але зараз яно будзе хіба значна часцей з'яўляцца. Угу. Куды? Уначы буду бегаць зараз, да? Ну. Не, усё добра. Ага. 8 гадзін вечара. Ну-ну. Не хочацца мне. Трэба яшчэ будзе вярнуцца да гэтага. Да цягніка, дзе мы пакінулі адзін дынамік. Прыгожа, прыгожа. Так. Вяртаемся да падарожжаў. Так. Па-першае, трэба будзе вось з гэтым разабрацца. І гэта ажно 5. Можа быць непрыемна. Ну, я нешта новае. Но, можа быць нешта непрыемнае. Але рабіць няма чаго. Ну, давай, паўзі. Дзе байк? Байк. Там, дзе і быў. Спачатку паліва. Потым гэтыя гнёзды. Потым місія. І калі хопіць паліва, тады і цягнік. Ну, бяры. Добра, 87, 83. Ну. Угу. Зноў ваўкі. Прабачце, але не. З вамі не вельмі цікава біцца.
Ай-яй. Добре. Не, уже поздно. Пытальничек можешь не подказывать мне. Ау. Ну, а конечно. Праз раку гэта найлепшы кірунак. Ага. Не туды. Зрабіў маленькае кола, бо праз гэты трамплін мы ўжо скакалі. Угу. Што за музыка? Я ж ўсё так дрэнна зараз будзе. Гэта... Damn it, sniper ambush. Так, Джонні, яны на дрэвах зноў. Но я сёння падрыхтаваўся. Ты гаўно. Трэба падбегчы. Трэба яшчэ паглядзець, можа ён зваліўся нарэшце. Ну, а як ты там? Усё яшчэ на дрэвах? Угу. А ён там і застаўся, добра. Фу. Ну, пакуль што лячыцца не буду. Так. Молотов, ну окей. Медкіт. Медкіт, добра, тады падлячуся уласным медкітам. Можа, яго і зберу. Вось, гэты скіл, гэта ўменне, якое мы пару хвілін таму набылі. Але ўменне хіба прыдатнае больш да горшай халоднай зброі, бо з нашымі і так двума ударамі забіваем іх. О, вось і паліва адразу бачу. Цудоўна. Пачытаць. Пачытаць, і зараз трэба ўжо бегчы да гэтых. Да гнёздаў. Адзінае, што турбуе, што амуніцыі амаль няма. Можа быць цяжка. І можа будзе цяжка.
У, чакайце. Ну давай, давай. Гэта. Ага, і адразу ў місію. Ну, чаму б не? Дзякуй, гульня. Галоўнае, каб зараз яно не пакінула гэтых зомбакоў каля нас. Бо яны нас заб'юць падчас кат-сцэнкі. Угу. Я не на байке сюды прыехаў. Навошта падманваеце? Угу. Но хіба змарнаваў усё ж такі гэты. Ну давай, што ты там? А, ён глядзеў ужо. Угу. Даследавання. Smart girl. Stay off the street. Only come out at night when freakers are out, but she'd be harder to see. Недзе гэта. You fucking rippers, none of you are getting out of here alive. Hell yeah! Sorry, goddammit! Run out, look around! Ага. Яшчэ і снайпер. Як гэта не хедшот, ну? Pipe bomb! Grenade! Keep on running. Show him the way. Do you know the way, brother? А вось гэта хедшот? Хаця тут хіба можа дапамагчы вось гэта. Не. Зараз адчуваю, што трэба было ўзяць усё ж такі дадатковую амуніцыю. Угу. Но... Может, загинешь уже, не? Колькі яна там можа з'есть гэтых куль, каб загінуць? What's he do? He killed him! Ну, зараз кулі скончаться. Holy shit! Ah! Добре. Тут. Де? А, ось ти.
Ось зараз. Ще їдуть. Угу. Ага. Добре. Невідомо від чого загинув. Ну. Бабах і нема. І куль нема. І гэтых мало. I now. Ось, праз гэта я загінуў. Ну, а валацуга, ведаеш, Дейзі, але таксама гэты Escape from Tarkov, які быў на апошніх выхадных, ён прыпамінае Дейзі здаровага чалавека. Ось. Але гэта так. Мне тут можна сесці. На, ось. Так, лячыцца, каб не было. Як папярэдні раз. І... Є. Ой, навошта мардаваць? А, яшчэ адна ёсць. На. Ну гэта так. Нядрэнная гульня, але... Ёсць іншая, ну хіба трэба бегчы бліжэй. Get in there. Ну ось, з гэткай адлегласці хэдшоты ўваходзяць. Цудоўна. Ну, глядзіце як. Okay. Добре, знову треба підходити. О! Молотов, зараз поглядім, що їх тут було. House is sealed up. How should get in and out? Лепший симулятор паскудства, но ведаеш. Я бы сказаў, што гэта таксама Тарков. Але это хіба простое, што мне падабалася гульня і хочацца яе прасунуць. Паўсюль. Бо няма з кім гуляць. Добра, пакуль што няхай будзе калашнікаў. О, я казаў, што будзе горача, ужо пачынаецца. Ladder. This is it.
Find the way into the house. Кого він там сказав? Драбина? Где якая драбина? Може он тут? Не, не може. М-м. Дивно. Може отсюль? Тунель? Не, видиш, мені здається, що... Який тунель? Може бути. Може бути, тільки... А, ось вона драбина. Її треба взяти. Just gotta set it. All right, kid. Where are you hiding? Ну. Я так само не зауважив, яка драбіна, об чим ён. Не, гэты карабельны ліхтар не патрэбны. Ну, кат-сцена. Don't be afraid. I'm not gonna hurt you. Are you alone? Is there anyone else with you? Oh man. Okay. Is this your room? It's really great. Are these yours? No. Lisa? That's mine. This one's for gymnastics. I should have won first place, but Missy King, she cheated. Lisa. Lisa, you hear the gunshots outside? It's not safe here. I was No, at we- school, Ліса. and my mom called me and told me to come home right away and not stop, and they would be here waiting for me, and we would leave together, and I got here, and there was Уже 2 годи минуло. a note that said they left with some men, and I didn't know what to do, so I hid. 2 годи. I didn't know what to do. It's alright. It's okay. It's okay. Ну, ось так само цікаво. Ну, Lisa, може, повзало по from домах. here, there's a camp. And you really ought to let me take you there. No. There are people there. There are people. I know them. I'm not gonna lie to you. It's a work camp. And to eat, you have to work. Life is gonna be hard. But at least you ain't gonna starve. No, my mom's coming here for me. Okay, is this your mommy? Well, you said she didn't come home, right? So maybe she's at the camp. Так, блі, гэта не... At the camp? Не цалкам пустыня, гэта маленькае сяло, не ведаю. Yes. Можа, нават з гэтым. Ну, гіпермаркета там няма, але ось заправка, Stay close. напэўна. І можа там у нейкіх... The men with the guns. Are they still out there? No, we don't gotta worry about them. Е! They're gone. Lots of sick people. Угу. А нам треба на байк. Ну, не так шмат. Было і горш. More bounties. Еть, чакай, дзяўчынка, трэба. А, там быў гэты крытычны удар.
Вуши. Come to папа. А, гэта хтось тут. Дзеці гэтыя. Магічна. І цудоўна. Ну як інакш, гэта ж гэткі тып гульняў. Ну ось. Ліза. Ось заправка, хіба там ежы было дастаткова. Па меншай меры для адной дзяўчынкі на некалькі... Ну на 2 гады не паверу, але... Ой, не то я хацеў зрабіць. Не крычыце. А, гэта дзеці. Мядзведь! На гэтым наша прыгода скончыцца. І амуніцыя таксама скончыцца. Так. Лячыцца. Ну як? О! На, ну як так? Каго ціснуць? Ну. А гэта яшчэ не найгоршы варыянт, бо у трэйлеры нават былі мядзведзі-зомбі. Таму ведаеш. Але прыемна, што зомбакі таксама б'юцца з жывёлінамі. Так, ён хіба пайшоў грызці Лізу. Тімворк з зомбакамі, але поўсць выглядае прыгожа, глядзіце. Бачылі? Цудоўнасць. О! Ага. Шатган я прасраў. Калі вам цікава. Ну як? Згубіў падчас бойкі, недзе вось тут. Дарэчы, можна адшукаць яго. Ну. На жаль, сам не сеў і не згарэў. Ну добра. Спачатку квест, потым, можа, драбавік дадуць. Давай. Can of fuel. Падымай байк. Не магу падняць байк, бо квест. Come on, get on. We have to move. I don't know about this. Come on, kid. You gotta go. Okay. Ну ведаеш, ось як ты апісваеш Дейзі в лацугу, так у гэтым у Таркові і выглядае. Ну добра, як я разумею. Oh. Hey, what's your name? Deacon. My name's Deacon. Lisa, how did you live out here Ось, alone добре for all питання. this time? Як вона жила? You don't talk much, do you? My dad's a rock hound.
He used to take me out here looking for thunder eggs. Thunder eggs. What is... They're rocks, but when you cut them open, they're really pretty inside. Okay. That sounds great. Ёсць, Used to ёсць. go all over. Нават лепш, там Here, яшчэ і ворагі кампутарныя мацюгаюцца па-расейску. everywhere. І ўсё Do you think he's гэткае. at the camp too? I don't know, kid. Ось там атмасфера дастаткова добрая, але вельмі непрыемная, таму што як і дойзі, ўсё, што ты сабраў, калі загінеш, ты можаш страціць. Listen, gunshots, the air in this world. Really bad men. Do you understand? Stay here. Incoming! Bring him down! Ось наша стрэльба. Термінатор. Ось і ўсё. Kid, come on out, it's safe. Я б не выйшаў, калі шчыра. Но, так, амаль што. Там крыху іншыя словы. Зараз я нарэшце наладзіў low latency, таму хіба магу чытаць і адказваць вам амаль адразу. О! Ого, робіцца зусім горача. Yeah, scrap. Фух. Поїхали. Come on, hop on. Ну давай. А вось глядзіце, ліхтар наш You okay? ручны Yeah. не I поворачивається, think I want to go home. а на мотоциклі поворачивається. You'll be safe there, you'll see. Okay. Ну все, хіба тут. I'm gonna ask you a question, Lisa, and I need you to think real hard. Did any of your neighbors, did they own any firearms, you know, like pistols, rifles, things like that? No. Men came and took everything. Men? Were they like the men in the tunnel, or did they wear uniforms like in the army? Like the army. But they were really dirty, and they carried flags they made themselves. Deschutes County Militia, I think. I don't remember. They have anyone with them? Women? Children? I don't remember. Okay. Tommy would remember. Tommy? Tommy Strickland. My best friend. But he's gone. He left with his dad to hide. Hide? I don't... His dad built a fallout shelter and put all kinds of stuff in it. Maps, food, water guns, you know. Stuff like that. Okay, do you know where that is? А гэта Еллі, No. наколькі я They wanted розумію. me to come with them, but I knew my mom and dad would come back for me. Яшчэ будуць размовы. Бо мы ўжо неўзабаве даедзем. Не? Усё? Ну, хіба не размаўлялись. All right, this is it. We're here, so just stay with me. Okay. Чаго гэта я нагамі мушу ісці? О, горача. Well, who do we have here? This is Tucker. Oh my God. Lisa, honey. Oh, it's okay. You're safe now. Знайомий. Dad and everyone got
sick and I didn't know what to do, and men came and people got sick and... It's okay. You're safe now. It's a miracle. It's a goddamn miracle. We were neighbors, weren't we, Чудо. Lisa? I lived just down the block. Ой, ні. I knew her parents. Are they here, Mrs. Tucker? Honey, you know the answer to that. No. They're not here. Let's go in. Get you cleaned up. Something to eat, and then I'll find a place for you to sleep. Take her in. Give her some food. Подманув. Ай-яй. Go see Alkai. I'll update your credits tonight. Hey, listen, she's been through a lot. Can we just... Let me worry about how I'm No, gonna... listen to me, okay? Seriously, don't work here like you do everyone else. Don't tell me how to run my camp. You want to move here? You want to help us run this? Then maybe you get some say. Шалёная бабка. Don't get soft on me, Deke. Не, шалёная бабка. Не падабаецца мне. Гэтая дзяўчынка таксама будзе працаваць штодзённа. А. Угу. Добра. Зараз я разумею, чаму ён так да гэтай дзяўчынкі ставіцца, бо яна прыпамінае яму маленькую сястру ягонай жонцы ці сяброўцы, ці хто яна там была, гэтая Сара, якая хіба загінула. Вось гэтая зброя, так і кажа, let me in, let me in. Добре. Can I get anything else for you? Need anything Гама, else? пістолет, Good choice. райфл. Гэта ўсё ў мяне ёсць. Okay, sure. Да, пабачэння. See you around. Зараз якія місіі? Хіба зараз будзе гэты... не, з'явілось нешта. Зараз пачнецца паляванне на аленей. You here for your bike? Так. Hey, just taking a look. Ай. Запраўляй, рамантуй. Check back. Ці варта аддаваць гэтае How's it going? вушы Hey, і... what's going on? Варта, бо я як мага хутчэй хачу дабрацца да 3-го ўзроўню ці да 2-го ўзроўню, дзе там даюць новую зброю. Ну, давай. You got some ears? Угу. Got some bounties. That's good. Колькі? That's all I 51. got for now. Занадта мала. That's it. Ну і тут яшчэ ўсё адно 2 разы столькі трэба. І паспаць, бо уначы на гэтых зомбі паляваць не хочацца. Давай. Каціся ў ложак. I'm just gonna grab some shut eye. Зараз спадзяюся. Ну, конечно. Ready to go back at it. Не гатовы. Не падманвай. Колькі тут увогуле. Угу. It's like Luther says, Спі далей. I hear a bug А calling нам my name. патрэбная раніца.
Ага, і там гэты молатаў я замарнаваў, бо яно паказвала 1 з 5. Прыгожа выглядае. Let's go. Давай, давай, давай. І гісторыі расказваюць. Ну і зараз сюди, ўсё добра. Ага, тут яшчэ нешта. Ага. Зноў можна пайсці. Тут яшчэ нешта ёсць. Цікавенька. Пайсці паглядзець кат-сцэну. Можа, і зробім. Можа, зараз? Ну, не. Кат-сцэны можна паглядзець і ўночы. Или увогуле потым. Ну і пагналі. O'Brien. It's goddamn O'Brien. What did he say? Metolius Springs. Metolius Springs. Yeah, I know where that is. Hey, Boozer, you there? Yeah, Deke. I just caught a break. That Nero radio might actually be useful. I know where they're going tomorrow. Wait, I thought you said you couldn't take them on. No, I can't. With a little luck, I can get to the chopper to be seen and... Give them hell, brother. Remember what Jack used to say? Go right faster than your guardian angel can fly. Like I said, Jack used to say a lot of shit. Deacon out. All right. Вось зараз гэта тлумачыць, What's up to? адкуль гэта місія. Questions for you. Брайан, добра, дзе гэтая місія? Ага. Сюда на паляванне з братам, а вось сюды. А вось сюды паглядзець кат-сцэнку. Шмат чаго можна зрабіць. Шмат чаго зробім. Я туди не доеду. Уже не показываю. St. John, Tucker to Deacon St. John. We got a job for you. А, Tucker. Okay. I'll stop by when I can. Deacon out. ну ось. Будем вяртацца праз успаміны. І вернемся до гэтага лагера. Зараз зноў будуць гэтыя снайперы. Ну, хіба не. Так, усё добра, усё добра. Ніхто праз лес не ехаў. Нешта я не туды зайшоў. Тихо, тихо, тихо. Ну все. О, а тут добренько як. Сразу позбирать нечто можна. Ну ось я отремонтовать одразу. Давай уже.
доўга. Будуць яшчэ вось гэтыя I gotta use you. ляжаць. Нест резидю. Які патрэбны да крафтынгу гэтых болтоў, якія забіваюць усіх з панталыку і прымушаюць біцца нават паміж сабой. Іншыя тры. Хо-хо-хо! Як атрымалась, нават не спадзяваўся. Gotta be close to a nest. I can smell it. А я не. На другім паверсе не ўжо. На. Нехта яшчэ ззаду. Калі вушы мяне не падманваюць. Не, падманваюць. Добра. Адзін медкіт. Ось тут другі. Добра, яшчэ вуха. Дзе яны яшчэ? Уже я не патрэбна. Ногамі бегаю. Gotta be getting close. О, та-та-та-та-та. Ого, колькі у вас там? Ну, дзе там унутры сядзіць? Так, тут усё позбіраў. А! Ма! Боже. Напужаўся. Ага. Ну, яшчэ адзін мусіць быць недзе. Так, ось тут. Nest. Gotta be right around here. Another nest. Burning down. Ага, яшчэ... Дякую. Дякую, дядько, що допомагаєш. Спочатку треба молотов зробити. А вже потім з туалетної папери леки. Так. Кажи, що хочеш, але я тебе все одно у голову стрелю. Ага, ужо все, ужо нельга. Ага, я арбалетные болты зараз крафтить нельга, бо у меня нема арбалета.
Нічога. Трэба гэты злом, каб уже папоўніць запасы. Фух. Не хапае паветра. У жыцці байкера. Там нічога не будзе, вось тут будзе. Ага. Не паспеў. Добра. Усё адно нас будуць вучыць, як паляваць на аленей крыху пазней. Колькі? Яшчэ хопіць, хіба так. Сюды тут якраз апошні раз была гэтая каністра. Пагналі гле. Ай-яй-яй. Пагналі глядзець кат-сцэны. Увогуле як каму... О! Ну, добра. Захацеў паразмаўляць. Як каму гульня пакуль што? Бо не ведаю, усе кажуць у інтэрнэце, што крыху нудная, крыху усё, што мы ўжо бачылі. А я не ведаю, мне падабаецца. Менавіта праз тое, што яна вельмі падобная да таго, што я ўжо бачыў. Вось гэта Red Dead Redemption з матацыкламі і ўсё, і што яшчэ патрэбна. Но, ведаеш, можа і больш не будзе эксклюзівам праз год ці можа 2, калі як з Detroit Become Human правы на гэтую гульню купіць Epic Games і яна выйдзе на кампутарах. У Epic Games Store, але ўсё ж такі на кампутарах. Таму можа так здарыцца, што гэта часовы эксклюзіў, хто свісціў. Ага. Так, спачатку. Каб не забыцца вось гэта. Ну, 26%. Магло не хапіць. А ці можна было сюды фаст-трэвелам? Можа і можна было, добра. А, як я разумею, тут ужо ўсё загінула, таму хвалявацца няма чаго. Сказаў я і зараз загінуў. Як заўсёды. А, ну чы? Давай, бяжы. Эй. Давай, успаміны. Hey, me again.
the other day. We ran into some rippers who burned the hell out of his arm. It looks pretty bad. Ага, катсценок не будет. What the hell do you call them? The mobile medical units? I got him sterile bandages. And I hope it's enough. Boozer, he says he's fine, but I don't think so. Shit was pretty bad. See, the thing is, it was on me. I risked his life for a bike part. Goddamn bike part. Ну и что? Not that it mattered. The son of a bitch Copeland parted it out anyway. It took me a year to put that bike together. You would have liked it. It's not as nice as the one that I taught you to ride on, but it got me around. Remember that tank that you had painted for me? Well, that was the only thing left of that old hog, and now it's gone too. As soon as we get it back together, my bike, I mean, get Boozer patched up, we're gonna ride north. Fresh start. A lot of memories around here. Too many. Мгм. Anyway, Давай I уже. guess I'm just saying that, Достатково. I might not see you again. You know? Хм. Ти про камінь кажеш? У. А. Я пам'ятаю. Куди? Добре. Зараз ми маємо. Готуємось. А, Bikes to Far. Добре, я вже напужався. Можемо поїхати сюди. Можемо поїхати сюди. Сюди. І ось ще ось ці пункти. Може покуль... Так, по дорозі можна заїхати. Забрати. Нову ін'єкцію. Бо гэтым разом буде фокус, бо я їм користаюсь усё частей і частей. Так. Ну, конечно. О, бутелька. Ага. Не-не-не-не-не, ну... На жаль, нельга скасаваць анімацыю. Олень. Олень. Ходи сюды. Нічога не здарыцца, олень. А, ён уже пабег. Добра. Забойца оленяў. Уласнымі руками. Просядай. Куди там яно? Ага, по белой треба ехать. Ага. Добро. Погнали. Так. Ось сюди. Угу. Поламаю собі байк, напевно. З гэткімі скоками. Ага. І що тут? Нічого. А? Но... Research site.
Добре, чекайте, бо яно часамі буває на деревах. Няўжо яно, напэўна, на дрэвах? А, не, вось гэта. Не гэта. Я нічога не бачу, а вы? Ну ось. Мотоцикл, і вось недзе тут. Нешта мусіць быць. Вось. Тут. Але тут нічога няма. Дзякую, гульня. Давай, сядай. Пагналі за місіяй, калі тут нічога няма. Дзіўна. Спадзяюся, будзе яшчэ магчымасць атрымаць. Гэта можа апынуцца звычайным. Куды я еду? Бачыце, куды яна вядзе? Не-не-не-не. Ай. Трэба вучыцца ездзіць без гэтых скокаў. О! Ну, вы там можете биться. Ага, яны ўжо па мне страляюць. Трапіў, але не забіў. Не трапіў. Добра. Читай. Зараз поедем биться з ними. Давай, давай. Ах ты. Все забіты. Пошукай яго, гэтага таксама. Што там? Збірае. Не байк. Так. Ага. Разумею, гэта туалетная папера займае слот бэндэджаў, а не матэрыялаў. Opening the gate. Hey, you keeping busy? Dropped some bounties off earlier. Hey, what do you need? Hey, Нічога. Help you? Давай, бабуля Такер. I need you to go after someone. go after someone. Okay, what's going on? Right after you brought in that girl, Lisa. You're gonna Larson hurt your back brings in doing it another that one. way. Name was Rose Allen, a weak little thing. But we figured she could pull her own weight, help us get this irrigation ditch done. Okay, so what do you need? She's gone. She went on a supply run with Alki. Some others up to that abandoned Nero refugee camp. You know the one. I think you've been up there before. Yeah, I know the one. Find her, Deke. Зараз There's буде been a bunch of drifters А and я і squatters неприємно. spotted up that way. If they find her first, Yeah, okay, I'm gonna see what I can do. Ага, нам сюди. Ведав би, що буде треба туди їхати по квесту, не марнував би час. Hey, what's up? We got stuff that you need. There you go. Check back. Може, треба було набити гетих.
амуніції, але You got something to say Уже. about it? уже поздно і так, і байк він телепортує до себе. Ну. Let me get the gate for you. Давай. Знову будемо рятувати дзяўчынку. Що робіцца занадта горача. Пасля гэтай місіі я зраблю караценькі перапынак. Вельмі караценькі. Каб ужо пазбавіцца гэтага адзення. І перайсці ў сваю звычайную. Это, канешне, ўсё цудоўна, але напраўду горача ўжо цяжка сядзець. St. John's, Salome Hot Springs. Tuck, you there? Yeah, Dean, I'm here. Hey, I'm at that location where the girl was last seen. Looks like they got hit by a swarm. She was here. Probably not much chance she's still alive. Damn it, swarms. Ой-ой. Got you. Come on. Неяк занадта шмат ідзе патронаў на них. Ага. Бо як у Dark Souls анімація тут ратує. Добренько. На гэткі заданні трэба прыносіць нейкія аўтаматы. Вось так са стрэльбай і бітай шмат не наваюеш. А байк стаіць. Цудоўна. Всё? Усё ціха. This is it. All right. What have we got? I mean, might be here somewhere, right? Это хіба ўжо так. Узять больше не атрымаецца. Oh, Jesus, looks like the swarm tore him apart. Poor bastards. А што, да гары не трэба паўзці? А я папаўзу, бо я ведаю, што хіба праз некалькі хвілін туды ўсё адно прыйдзецца паўзці. Зараз будзе марнаванне часу. Rose? Rose Allen, right? No! Hey, I'm not gonna hurt you. See, I'm not with those assholes. Ага, усё ж таки. God damn it, I'm here to help. Tucker sent me. Wait, I said that I am here to help you. No, you're with her. You're from the work camp. No, I'm with Tucker. I do runs for, yeah. They starved me. I wouldn't follow her orders, so they wouldn't feed me. Well, I mean, it's a work camp. I mean, everyone's gotta work. I'm not a slave. I'm not going back, do you hear me? I'd rather die out here. Okay. Да, навошта? К Кембелу. Go on. Ей, к Кембелу. Ці як його там?
Дзе яго гэты кастом скін толькі браць? Падкажыце мне. О, пазбіраць лут. Глядзіце, як шмат усяго. Ну, з гэтай драбіны не саслізнеш уніз. Як у тым жа Dark Souls. Так, добра. Невядома што. Вядома, што цягнік, але ўсё адно паспрабуем сюды. Ці сюды? Не, ну. Сюды, а потым гэту. На місію, на заданне. Няхай будзе. Не, ну як яно... Ну, зараз поглядзім. Ага, ролінг. Зжирае менш стаміны. Ага, станець ворагаў каменнямі. І вось яшчэ пашкоджанні. Вось гэта я і буду браць. Так ці інакш. Біцца у рукапашную мне падабаецца больш, чым страляць. Так, чакайце. Можа зганяць сюды. Здаць вушы, бо іх давер мне больш патрэбны. А, Коупланд яго, не Кэмпбелл. Кэмпбелл гэта з... гэтых... Evil Dead. Першая хваля ворагаў, глядзіце. Ай-ай. Першая звычайная хваля ворагаў. О, нічога сабе. Зараз бы паваліўся. Ну, а зараз я падыду да брамы, яна скажа, не адкрывайце, не адкрывайце, там. Хваля ворагаў. Добра, аддаем вось гэту. 9000. Яшчэ. І ці колькі там было? А, не, 9. Яшчэ 3,5. А, доўга будзе. З гэтага аленя. Мяса. Так. Механік. І зараз яшчэ гэты. Крыху амуніцыі, бо ўжо не хапае. Ну, ось як хочацца. Гэтае не. А гэтае так. І гэтае. Добра, supplies. Уже 5000, глядзіце. А няма на што траціць. Не. Добра, гэта бабуля нічога не скажа наконт таго, што жанчына уцякла. Не, нічога, ей усё адно.
Добренько. Can I help you? Hey, what's up? Ось так. І ось так. Не ведаеце, зараз грузіцца будзе даўжэй, чым бы мы ехалі самі. Не здзіўлюся, не здзіўлюся. Но і калі не падманваюць, і ў 5-й PlayStation будзе, па-першае, падтрымка папярэдніх гульняў, нават хіба з PlayStation 3, і вельмі-вельмі хуткі SSD, тады гэтыя праблемы будуць вырашаны. It's okay. Open up. Куды яны там страляюць, я таксама хачу. How's it going, D? How's it going, Manny? Oh, I'm hungry. Hold on. I'll get it. I used to go to this church. Ху-ху-ху. Колькі яны тут настралялі. Tucker. Deacon St. John to... Deacon St. John to Ada Tucker. Deke, did you find her? Ну ось, нарешті. Yeah, Tuck, I found her, and she's on her way back. Wait, you let her go? Alone? Well, she took one of the squatters' bikes. She said that she was gonna be able to find her way. Look, she didn't want my help. Oh, god damn it, Deke. You should have brought her in. I'm still Well, hungry. why, Tuck? Why? Is there something wrong? I mean, is there some reason she wouldn't want to come back? No, of course not. It's just a kid like Rose. She doesn't have a goddamn clue about what's out there. Ага. Well, I don't know, Tuck. Maybe she does. St. John out. Ось якая спритная старуха. О, нарешті. Шмат чого можна добивати, але нічого не потрібно. What? Not enough credits? You come here. У сраку йти. Але так, кредитів не хапає. It's life. Hey, Manny. І ведаеце, чаму вось усе гэтыя часткі былі даступныя нават перад тым, як я вярнуў гэтыя медыкаменты у гэты лагер? Бо у мяне Stuff later. пашыраная версія і ў ёй уключаны гэтыя часткі аўтаматычна, таму я мог Hey, Damon. пакінуць медыкаменты ў другім лагеры. Good to see you, Deke. Damon, how's it going? Добра, пагналі туды, бо нешта мне падказвае, што спаць няма сэнсу, бо яно ўсё адно час будзе паскараць да моманту, калі будзе патрэбна гульне. Окей, тут можна і адразу сюди ехаць. Ой, не. Галоўнае, не збірайцеся ў хвалі. Вось, пра што я кажу. Галоўнае, каб зомбі зніклі. А рэшта ўжо... Не, раніца. Зараз камера вяртаецца, я ўжо мёртвы і мяне жруць зомбі. You want to learn how to hunt? That what I'm hearing? I know how to shoot a gun. It's a rifle, not a gun. I was in the 10th Mountain Code. Don't give me any Marine Corps bullshit. Killing a buck's a little different than killing a man. Or a freak. Best way to hunt an animal is to track it. You gotta focus. See what nature's trying to tell you. А, Look hard enough. You'll see the signs. гэта было б цікавей, калі б гэта была першая місія, а не ў сярэдзіне гульні. Да я ўжо некалькі разоў рабіў гэтае расследаванне. Well, okay then. Look hard. See this pile of deer scat? Купа гаўна. Yeah, I see it. They lead this way.
Yeah, I can see that. Well, come on then. Quick, there's your buck. I see him. Now here, use my rifle. If you were in the 10th mountain, you know how to use a scope. А я не ведаю. Треба було натиснути кнопку, Yeah, каб cool. I стать know how to у use a scope. позицію. Easy, easy. Не то я. I got this. А, так. Давай. You got it. Nice shot. Угу. Oh, God damn it, it wasn't a kill shot. He got away. Oh no, that's okay. You wounded him. He'll bleed out soon. You just gotta track him. Okay. See the blood spots? Є. Yeah, I see him. Забивать живел. Follow him. On it. He'll be slowing down by now. We should be coming across his carcass. And... Okay. You know how to cut an animal? Yeah, look. Cope, Boozer, and I have been hunting before. He used to go elk hunting with his old man, and yeah, he showed me how to gut a deer. Well, let's just say, no disrespect to Boozer, but you got a lot to learn. You're wasting a lot of meat there. Overall, not bad. For a beginner. Yeah, thanks. Ну, зараз як будем больш мяса здабываць з жывёл, як я разумею. А можа і не. Now, I'll take back that rifle. Here, thanks. Like I said, Deke, we can always use more venison at the camp. Still got some folks trying to heal up from that Ripper attack. Okay, Cope. Yeah, I'll see if I can remember that. Не, мне пакуль што патрэбна гэта. Іншы. Лагер, добра, зараз што? New objective. Мне здавалася, што ён белы. Ну, добра. Ну і, конечно, 26%. А грошай не хопіць. А, не, хопіць, глядзіце, $100. Camper's life, hey, Manny? Should have more stuff later. See you around, dude. Так. Колькі зараз? 62, ну ўжо лепей. Пагналі далей. Пакуль ідзе, трэба выконваць усялякія гэтыя How's місіі. it going, Booze Man? А, Fine, goddammit. Hey, Deke, we're getting low on supplies. Could use some more meat if you get a chance. Well, shit. Okay. Guess it's been a while since we did any hunting. I'll see if I can scare up some meat while I'm out. Remember what you're doing? Yeah, I had Cope give me a few pointers, believe it or not. Oh, shit, I don't believe it. Thanks, Deke. See you, Booze Man. Just gotta find some meat. Deer, wolf. ага, а паляванне вось тут. This is Radio Free Oregon. Ніякага радыё. She'll set you. Hell no! I don't gotta listen to that bullshit. Oh, wolf. Ай-яй-яй. Вовк, ну... Не поспел.
5 трэба кавалкаў мяса. Гэта будзе доўга. Трэба падлячыцца. О, не, дзякую, я пакуль што сюды. Паляваннем буду займацца, калі яно будзе дзесьці побач. Што ад мяне хоча? Тэлефон. Так, ну зараз будзе зноў жа галоўная місія. Ну, па меншай меры, па этой storyline, якая там адзначана. Яна мусіць быць галоўнай. Ой, не. Але ось там было паліва. Калі што. Оп, ну і зараз зноў. Не. This is gonna be it. Ха-ха-ха. Infiltrate. Усё, гэта і ўсе. Ну, ось яшчэ. Ніякіх раслін нема. Ого, лейтенант Абрайан зараз. Цікава, ён так, плячыма стаіць. Угу. Так, нічога не чуваць, але субтытры дапамагаюць. Ва! Чаго яны там верцяцца? І ён пайшоў сабе, так? Дякуй. Добрый солдат.
on. Stay back. I just want to talk. Nero Protocol 2-7 states clearly that if conducting operations in quarantine zones, if I encounter any civilians or civilians, that I'm forbidden from making contact. Really? See, that sounded to me like making contact. Yes. Yes, it did. You're alive. Yes. I am. How? How are you alive, What? O'Brien? I don't understand. Okay, you were there that night. Farewell. The next night, refugee Nero camp. Protocol The choppers 2-7 were states burning. that Everyone was dead. They were slaughtered, torn limb Nero for goddamn limb. Protocol All right, 2-7. listen up. We're gonna do this the easy way or the hard way. The easy way, we have a little chat. You give me the information that I need, and then you go back to digging your way through freaker shit or whatever the hell else you're doing out here. The hard way. I crack open that little spacesuit, and then we see what your friends out there have to say about you breathing in all this contaminated air. So what's it gonna be, O'Brien? Yes. Okay. Okay. Добрая тактика. You remember the rooftop of the old movie. I put a woman on your chopper, she was wounded. Yes. Камера. I Эй. remember a knife wound. She was cut pretty bad. I went to the refugee camp that you said you were taking. Ну, нечто камера. Everyone was Загубила dead, so меня. I'm gonna ask you again. How did you survive? We weren't there. We were diverted south to another camp. О, жонка у Like you іншому said, лагері. Camp in Belknap was overrun, so they moved us south to a camp outside of Silver Lake. Were there survivors? You mean now? I don't know. I was transferred to the research unit. Did she Oh, survive? wait. I can find out. I can check. You have one of our radios. That's how you... I can't promise anything, but I'll check. And I'm gonna go with you. No, Come on. you can't. Please, you don't... Hey, you don't understand. They'll fucking shoot you. Not before I shoot you. Okay, look, if you're gonna fucking kill me, do it, okay? I did my job. Did that woman your wife? I put her on oxygen, I gave her an IV. I kept her alive. I got in a lot of trouble for that. She was septic, she wasn't gonna make it, but I got her to the mass unit. I saved her goddamn life. Герой. Який. O'Brien. Космічний. I have to go. Please, you have to get out of here. You don't know these men. You don't know what they're Ryan? capable of. If I don't hear from you, I don't care how long it takes. I'm gonna track you down. And I'm gonna do a lot worse than snap off an antenna. Sorry. Погрози. But you're not the only one who lost someone that night. Ну давай уже. Тримайся там. Угу. О! Волк. O'Brien, he's alive. How the hell is he alive? They were diverted south. He said that he put her on oxygen, he gave her an IV, he kept her alive. She was septic, so she wasn't gonna make it, but he got her to the mass unit. He saved her life. He said it. He said he saved her life. She can still be. No. Yes. But O'Brien is alive. If he is, then maybe. Got him. Ні-ні-ні. Спочатку м'ясо. Deke, you there? О, біжить уже. Who's man? А зараз розмовляється. A few days ago, Слухається. I asked you if you remembered that Nero asshole O'Brien. Yeah, Deke, it's all kind of a blur. Yeah, okay. Get some shut-eye booze, man. I'll tell you about it later. When are we riding out of here, Deke? Soon, Boozer. Real soon. Look, as soon as your arm heals, we're gonna be riding the hell out of here. Yeah, Deke. Okay. Deer crossing. It's not too smart.
Чого? O'Brien. You out there, O'Brien? Oh, you son of a bitch, you better radio me. You hear me, O'Brien? I know you're on this channel. God damn it. Okay, you better get back to me or I'm going to track you down. You got that? Oh, God Вони damn it, хіба вже O'Brien. позміняли Back to me. налади у гэтых рацыях. Колькі ў мяне паліва? Хапае. Можа, варта зганяць сюды? Бо калі што... Зганяем сюды, можа. Можа, па дарозе што-небудзь яшчэ зробім каля гэтых цягнікоў. Так, тут усё одно. Шмат іх, так? Ого! Натоўп. Не-не-не. Ніякіх гэтых дынамікаў. Я спыняцца не буду, бо яны могуць усе яшчэ бегчы. Ай, ай-ай. Не туди. Бам. Так, і зноў не туди. Але гэтым разам у гэтым чекпоінце трэба будзе пашукаць усе дынамікі адразу, каб не здарылася тое, што здарылася. Here's the generator. Я вже їх знищив. Напевно. Збирать. Я динаміків не бачу додаткових. Як там. А зараз бачу. Бац. Так, і більше багатих. Може там ще. Тут ще ось це злом. Поглядім. Може ще тут буде. Но буде. Глядите як. Ну, сподіваюся, більше не буде. Але зараз треба паліво. О, Роман. Вітаю. Як справи? Вже у гульні 5 годин, зараз буде неприємно. Треба спішатися. Який там лук-раунд? Як чим ти? Добренько. Где что-нибудь? Может тут будет что? Что-то некое палево. Ну, у меня так само. Не дрэнно. По меньшей меры, усё пакуль што працуе, не ламаецца. А у тебя калі адрамантаваў, добра. Бо без кампутара я не уяўляю, як увогуле што рабіць. Бо на ім у мяне яшчэ і праца. Так, ну тут хіба нешта нічога не бачу.
Угу. Так, але лепей знайдзі паліва якое-небудзь. Deke, you there? Did you track down the chopper? Was it the same guy, the one we saw on the roof that night? Yeah, it was him. Do you remember us? Sarah, what happened? На, можна було її забити. Добре. I don't know. They got diverted south. He remembered her, but he doesn't know what happened to her. You don't think she's still alive? What? No, look, it's stupid, Boozer. I just want to find out, you know, what happened to her, where she died. Hey, maybe you can finally, I don't know, find some peace. Ну, конечно. I don't need to find any peace. But- I gotta go, all right? Taking out. Потребуєш ти спокою? Чого ти подмануєш свого сябра? Ага, добре. Зараз з палівом вертаємося, покуль. Сюди бігли 20 хвилин. Добре, мусить хапіти часу, бо у 8. Як докладні. А 20-й годині починається зомбі-апокаліпсис. Жихари засинають. Зомбі починаються. Так. Ой, треба яшчэ будзе стаміну падняць. Нешта мне гэтая музыка не падабаецца. О, зараз гэта яшчэ і ў байк пойдзе. Цудоўна. Не, сякера не патрэбная. Колькі у нас там... Угу. Лайчынка. Спачатку байк. Бо ўсё адно хопіць і туды, і туды. Спадзяюсь. Бо яшчэ не правяраў. І... Не хопіць. Не хопіць. А, хапіла. Green lights are good. Green lights are always good. Добра, і ніякіх гэтых няма. Power's off. Figures. Oh, God damn it. Fuse blown. Я ж уже усталяваў. А, я знайшоў, але не усталяваў. What you doing? Ага, Okay. добра. Let's see what we got in here. Усё? Ніякай сігналізацыі? Ніякай. Ну і цудоўна. A micro recorder. Let's see. Фу. Innocent, let go! Ma'am, you must return to your vehicle. We will get to you. And be here for 12 hours. I've got you over in the back with me. You have water. Just need a little bit of water. Ma'am, you must return to your vehicle now. Eddie, you got some bottled water? Give it to her. Give it to her. Injector. Okay. Had all the good shit. Yes, letting more through very soon, please. Thank you. Фокус, як і казав. I'm so sorry. Добре. Do the trick. What's going on? What's wrong? I lied to her. What? They're not letting anyone else through. The refugee camp's full. Яка несподіванка. Know about you. I had a plan. What are you talking about? I don't understand. No! Ну, застрелилася. Jesus Christ. Ага. So many people. Уже. It's like Boozer said. Hell of a way to go. Oh, backed up at these checkpoints.
Нешта іх робіцца ўсё больш і больш, а я хаваюсь і адпачынаю. Фу! Спадзяюся, што будзе раніца. Раніца. Нешта мне здавалася, што яна зноў уначы спыніцца. Так, місіі. Адзіная місія гэта вось гэта. Далёка. Можа, пакуль туды еду, нешта знайду. Ну і каб дадаць гульняў у коктейль з тых гульняў, з якіх гэтая гульня брала ідэі, яшчэ крыху прыпамінаю State of Decay. Крыху, але ўсё ж такі. Упс. Ось, як я і казаў. Поляванне. Хто у нас там? Воўк. 2 ваўкі. Ай-ай. 3 ваўкі. Фух. Заваліў усіх. Нават не марнуючы амуніцыю. Амаль не марнуючы амуніцыю. Ой, зараз ужо трэба будзе ісці да гэтага. Да бузера. Да Бухмана. Так. Давайте гэта, можа зараз яшчэ... Ага. Это... Крафт. Зараз яшчэ ў тунелі паглядзець. Там быў гэты злом, таму... Позбіраю крыху. Каб ужо было. Эй, ты. Давай. Збірай. Яким павольна падыходзіць. Бяры. Яшчэ вось ануча. Ага, ўжо... Так, ужо нічога сабраць. Нема як, бо ўжо няма месца. А гэта што? Пакуль што нічога. Ага, там усё яшчэ. Добра, не хочу я ехаць праз цягнік, таму... Поеду сюды. Можа, неяк атрымаецца. Нешта мне падказвае, што не. Хаця, вось ужо нават мапа абнавілася. Ой-ой. Добра, што нікога няма. Добра. Зараз нічога не разваліцца. На шчасце. Бо не будзе гэтага ўпадку. Як учора. Так.
Добра. Які? Толькі трэці раз вяртаемся да гэтай вежы. Я не ведаю, гэта значыць, што сюжэт вельмі павольна ідзе, ці наадварот. Добренька, зараз пазбіраем яшчэ. Тут што ёсць? Ага, вось. Бейсбольная біта. Калі будзе патрэбна яшчэ раз зрабіць. Hey, Deke. I'm starting to get worried. Yeah, guess I've been gone a while. Ага. Early. Seems like it's getting light earlier. Ну давай. Hey, booze man, I brought in some meat. Should keep us stocked up for a while. Hey, Deke, thanks, man. О, I'm not real hungry right now. I'll salt it up in a bit. сорок 41% гэтай гісторыі. Яшчэ нешта. Пытанні... О, божухна, но. Аж на сюды зараз пагляджу, ці будзе даступна гэта хуткае падарожжа. Дармовыя гэтыя рэсурсы. Тут нічога новага, нічога дзіўнага. Але тое, што будзе місія з гэтых Hot Springs, вельмі добра. Бо можа атрымаем магчымасць нарэшце набываць там зброю. Ну і хто-небудзь тэлефанаваць будзе? Ці як? Нешта мне здаецца, што не. Тады хуткае падарожжа. Не хапае паліва. Тады спынімся вось тут, бо ў гэтым, здаецца мне, ёсць паліва. У гэтым чекпоінце. Добренька. Ну і можа праз тое, што мы будзем ехаць, нам хтосьці патэлефануе, можа раскажа, што трэба рабіць. Як там увогуле гэтая місія завецца? Ага, They Won't Let Me Live. Гэта хіба пра тую жанчыну, якую мы звольнілі крыху раней. Ці можа пра Лізу. Паглядзім. Увогуле гэта лагер нейкі падазроны. Жудасна падазроны, так. Зноў нешта мне здаецца, што хуткае падарожжа траціць паліва значна хутчэй, чым мы. Але каб не марнаваць час, паедзем туды. Там у нас і крэдытаў дастаткова, каб запоўніць бак. Добренька. Паглядзім зараз. Дастаткова прыемна ідзе гэтыя місіі. Амаль нічога занадта пабочнага. Хто ведае, можа будзе. Хаця я ўжо не баюся, што атрымаецца нейкі Assassin's Creed, як некаторыя казалі, што гэта будзе вось тая нуда, дзе будзе трэба бегаць узад уперад, робячы нікаму не патрэбныя рэчы. А, можа нешта магу аддаць? Ну давай. How's life in the shit? Hey, Here, let me count 'em. Oh,
See you again. Так, і зараз кухня. Акрамя таго мяса, што я аддаў. That's all I got for now. Ну, трошки, але. 9900, яшчэ 9600 трэба. You here for your bike? Так, Hey, what's давай. Трэба паліва і ремонт. 6000. Come back soon. Да, з задаволеннем. Давай. Get to it. Stop screwing around. Гэта нават не гэтая жанчынка дае. Значыць, напэўна, Ліза. Ці боже, не. Паглядзім, чаго гадаць. How you doing, kid? They won't let me leave. Why would you want to leave? It's safe here. I have to work. Угу. Все ж таки Ліза. Якая караценькая місія атрымалась. Але нават дала давер. Таму Hey, what's up? сумаваць не буду. Нельга. Нельга, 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 ўсё ёсць. Alright. I see how it is. I'll let Tucker know you stopped by. I'm getting to work. God damn it! Працы няма, добра. Ці зараз увогуле ніякіх місій няма. Ха. Цікава. Глядзіце. Но. А ніякіх. Collectibles увогуле жудасна, нічога не пасабіранае, але гэта я буду рабіць значна пазней. Не. Што тады? Паспрабаваць Hey, адключыць той дынамік? Бо нічога не застаецца. То трэба сюды. Я не ведаю, якія яшчэ варыянты. Можа, пака буду ехаць. Чакайце. Пака буду ехаць, можа. Хтосьці патэлефануе зноў. Let me get the gauge. Давай, давай. Ну і пагналі. Хуткае падарожжа не ўключаю, бо, як я казаў, спадзяюся, што нехта патэлефануе з прапановай новай місіі ці новага задання, ці чаго заўгодна. Усё яшчэ не вельмі ўмею ездзіць, катацца. Ну і так, не вельмі цікавая частка, калі трэба проста ехаць. Можа, трэба ўсё ж такі зганяць туды. Ага, так, вось. Ага, зараз. Не, я ўсё ж такі хачу. Так, вальні свой байк. Хочу паглядзець, што там. Куды гэты пытальнік нас вядзе. Хіба залезці і не будзе магчымасці. Канешне, гэта сцяна ўжо. І адкуль туды пытальнік гэты залез?
Дивно, може, з іншого боку. Зараз погляжу. Ага. Нешта прапануе шукаць. А што прапануеш шукаць? А. А гэта зомбакі забілі аленя? Wrong direction. А, так. Зараз забіванне будзе гэтых зомбакоў вельмі лёгкае. Падбегчы, ударыць першы раз, потым забіць. Не, так. А вось яно. Не. Гэта не яно. Okay, let's take a look around. Там яшчэ адзін. Што яно хоча, каб мы знайшлі? Там нешта геймпад дружэў, ну вось. А. Okay, let's see. What's going on here? There you are. Але гэты лагер мы ўжо Gotta take a closer look. захапілі. А вось. All right, where? You're mine now. Так, гэта ўсё цудоўна, але каго ты? Bunch of murderers and vagrants. Just as soon shoot you as look at you. Ага. Deke, thank God. You've gotta go after him now. Finally! Look out! They're down! А адкуль яны з'явіліся? Гэта ж ўжо мой лагер. Несправядліва. Okay, what were you saying? Deke, thank God. You've gotta go after him now. They're getting away. Go after who, Tuck? Slow down. It's Roach. It's Roach. You know him. He used to ride with Leon and Alvarez. But I trusted him. Oh, God damn it, Tuck, you shouldn't have. No, he's taking the rest of our drugs and headed north. My boys lost him somewhere around Marion Forks. Вось і All right, I'll заданне, пра якое я казаў. О! Нават у добрым напрамку ехалі. Як цудоўна атрымалась. Сядай. І пагналі. А, чакай. Мір. А, гэта ўсё яшчэ сюды. Ось так. Ну, я спадзяваўся, што гэта будзе місія пра Лізу. Але не. Пра нейкага Роуча. Тараканчыкі. Ну, і як? А, трэба шукаць, разумею.
Добре. Больш ваўкоў не чую. Давай, шукай. Ну як шукай? Бяры мяса. Which way? Хіба. Gotcha. Tucker, I spotted him and it looks like he was waiting for someone. Deke, don't let him get away. I want him alive. Не хвалюйся. Десь на гэта я ўжо ведаю. Ну, можа, не цалкам, але... More shit has come up missing. I need him to tell us where he stashed it. Ай-яй-яй. Okay, shit. All right, I'll see what I can do. But come on, Rose, where do you think you're going, huh? Still back here, you son of a bitch? All right. Да, куди ти прицелений? Ах ти говно. Rose, slow down. I just want to talk. Yeah, Tucker sent you. To talk? Yeah, goddammit. If I wanted to kill you, you'd be dead. Up your ass. I know what you done to Leon and Alvarez. Roger, you late for something? Where you going? I got you, son of a bitch. Фу. Забіваць я яго не хачу, але страляю чамусь. Hey, Roach, how's it going, buddy? See? Told you I wasn't gonna kill you. Ну, Red Dead Redemption, ну. I didn't do nothing. That's not what Tucker says. I guess when Leon and Alvarez took off with the camp's drugs, they forgot to cut you in. Is that about it? No. No. Clue me in on what you're thinking, man. I Ну, want to давай, давай. understand. You took Я what так само was поки left що не while the розумію. old woman wasn't looking? Deke, I got nothing on me, okay? Search me. No, I'm not. It's not my job. I'm gonna leave that up to Alkai. Може, яны кажуть правду. О, другий узровень. Нарешті другий узровень. Hey, Tuck, I got him. Mark down these coordinates and have Alkai send some men. you did to Leon, okay, Deke? He's alive. Come on, please. Did he have my drugs? Deke, no. Please, Yeah, please, he's we rode alive. together, If you remember? wanna stay that You way, and me, we Alkai, was you better friends. hurry up and get off his ass. St. John out. Please, Hey, please. Boozman, you there? I don't want to die. Yeah, No. Don't leave me Here's a out question. here. Any Come on, idea where I untie can me. find a Oh, leg? damn you! А, Damn да, you! The kid I brought in, just trying to find a way to cheer her Мовчи. up. She mentioned having one. Дякую. shit, I don't know. Check the gift shop at Belknap Crater. I don't know, maybe Miriam Forks. Yeah, okay, thanks. Дякую. Ха! Видите, як падзейнічала на яго. Okay. А, квіксейв. Ну, квіксейв, так квіксейв. О, який він. Колькі пашкодженню. Ага, аж на сюди. Ці магу я сюди не хапає. Insufficient fuel. Ось, глядите, insufficient fuel, але я сам доеду. Сподіваюся. Ну так, усього кілометр. Там я адремонтуюсь. І набуду яшчэ бензину. Поеду по місії. Бо яна все одно у напрамку, як я еду. Толькі у іншому. St. John, this is Ada Tucker. Alkai wanted me to tell you that he was thankful for О, і зброю набуду. І зброю набуду, гэта самае прыемнае. Бачыце, нават яшчэ і палову паліва не страціў, а ўжо палову дарогі праехаў. Гуля падманвае і
ашуквае праз гэтае быстрае падарожжа. Але нельга так рабіць. Творцы гульняў. А куды мяне вядзе мапа? Нешта я хвалююся ўжо. Ага, тут нельга праехаць. Жо. Хутка будзе цемна. Так, гэта нармальна, але можа... Амаль загінуў. Амаль загінуў. Уцякаць, бо там ваўкі. Гэта не той тып байкаў. Каб яшчэ трукі круціць. Нармальна, нармальна, але калі б... Можа, тлумачылі бы, што... У 2 разы больш бензіна будзе траціцца ці неяк так. А то пакуль што 8000! Як цудоўна, ўсё буду набываць. Давай, бензін, рамантуй. Ага, амаль разваліўся. Так, можа яшчэ лячэнне нейкае. Давай. О. Ну і як? Вось гэта я не хачу. Вось гэта я таксама не хачу. Але вось гэта... Так. Угу. І вось гэта. А, ці будзе поўная гэта, поўная амуніцыя. Так, будзе. А, зараз паглядзець я нічога не магу. Ну, добра. Тады адпачынак, бо ўжо 6 гадзін. Каб ужо раніцай туды ехаць. І там па дарозе будзе лагер, які я ўжо адкладаю можа з сярэдзіны стрыму ўчора. Таксама будзе трэба наведаць. Там нехта да мяне Ну... Дзякую. Кладзіся і спі. І прыгажой зноў будзе. Так. Прыемна зрабілі. Вельмі падабаецца гэтае паскарэнне часу. Так, і мы будзем рухацца сюды, а гэты лагер вось можа тут. Ось так зрабіць. Чакайце. Ось так. Ага. А, боже, мы не туды бягу. Бягу адразу па місіі. Напрамкі. Так, хуткае захаванне, каб не было. Зараз паглядзім, як будзе з гэтай зброі. Окей. І па дарозе яшчэ мотоцикл знішчу. Ну, а чаму бы не? Бо вучыцца ездзіць занадта цяжка. Насамрэч, я як і у Red Dead Redemption. Гэта дынаміка коней. Ці фізіка коней. Крыху незвычайная, здаецца, першы час.
Фух. Добренько, спачатку лагер, потым сюжэт. Аленей не чапаю. А гэта. Так. Ідыёты. Шалёныя. Так, трэба снайпера забіць. Так, добра. Такія шалёныя, што могуць вытрымаць драбавік у голову. У голову. Цікавенька. Як яшчэ якраз... Да. Хедшот. Ого, развалилася голова. Я ведаю, колькі іх там яшчэ, але вось снайпера бачу. Ого, колькі вас? Ну так, чекпоінт ти атрымаєш, не хвалюйся, але спочатку. Ну давай. Дякую. Нейкі... Не ведаю, як гэта выглядала бы з іншымі стрельбами, з іншай зброєю, бо нешта не... Де ти? А, ти тут. Нешта мне здаецца, што гэта ўсё. Так, нішчыць дынамікі. Каб зноў не было гэтых зомбакоў адусюль. Так. Тут больш не было. Хіба таксама. Яшчэ вось гэтая штука. А, так, трэба адрамантаваць і збіраць далей. Яшчэ на ўсіх гэтых КПП, як і ў папярэдняй гэтай лакацыі. Так. Галоўна, каб было паліва для генератара. Рэшта ўжо не так страшно. Ну давай, паўзі да гары. Каем. Стерилайзер поўны, але можна скрафтаць вось гэта. No. No, jeszcze zaproszenie na się. Thank you, brother. I'll be by. А, ось він лежить. Ну, спадзяюся, гэта апошні.
Зараз генератор. Ну, знайсці, дзе ён не праблема, як мне здаецца. Ці можа праблема? А вось ён. І трэба знайсці паліва для яго. І што там? Нейкае радыё. Хто ведае? Як у вас тут няма? Нічога патрэбнага мне. Нешта мне падказвае, што вось тут будзе. Ці можа не. Можа і не. Бо там. Нешта. Нешта гучыць праз гэта, праз дынамікі. Так. Шукаць паліва? Ці ёсць оно ўвогуле? Побач. Што тут на мапе? Што сюды ажно? Хача, колькі сюды? 500 метраў. Колькі часу, колькі? Ну давай яшчэ раз. 10 гадзін. Но я збегаю. І вось гэты скіл, які яшчэ больш павялічыць пашкоджанне ад халоднай зброі. Ага, вось яшчэ будуць цяжкія гэтыя зомбакі. Маленькі спойлер. Escaping Grapple. Спрось медведей. Ну, вось на ножик нарэшце. І шанец гэтай крытычнай атакі. Ну, добра. Пакуль што нічога з гэтага не патрэбна. Бо і ачкоў не хапае. Так. Добра, рэгенеруй сабе стаміну. О, тут нічога не будзе. Нешта мне падказвае, што не. Паціху набліжаемся. А можа тут што-небудзь? А, гульня, як ты на гэта глядзіш? А, божухна. Выглядала так, каб нібыта хтосьці стрэліў. Ці гучала так. Добра, трэба бегчы долу. Угу. Може я і не той сцежкай бягу. Центр. Добре. Ще довго. А там вось нейкі плот, і хіба пайсці далей магчымасці не будзе, бо там гэтыя звар'яцелыя людзі. Так? Так. Дякую. Ну давай, як Сонік. Круціся і вельмі хутка рухайся. Угу. Тыц-тыц. Ну, трэба зрабіць гэта. Гэта чекпоінт. Бо
Здаецца мне, калі я яго не зраблю, яны там зрэспаўняцца наступным разам. О! Survivor. Ці не? Так? Зараз пытанне, куди його досилать. I got this. Hang on. You're gonna die out here. I know of a camp where it's safe. What camp? Ні, Hot Springs. Where? Where? Усё яшчэ Hot Springs. I'll go. Бо там яшчэ на трэцім узроўні будуць. Hot Springs гэтых прымае толькі за грошы. Грошай мне хапае. Peaceful Lake. Mark Copeland. It's safe there. Peaceful Lake, так. Thanks. Thank I was done for. Вали. Holy shit. Вали. I was a goner, you know? Вали. Whew. Thank you so much, man. Вали. Не марнуй час. Боже мой. Name's Deacon. They know who I am. I just keep running. Stay off the road. Я ўжо думаў, гэта гэты крычыць, які пабег. Было бы цікава. Так, ну і зараз тая самая лакацыя. Схапіць бензін і бегчы. Колькі мы сюды беглі? 2 гадзіны. Доўга. Так, і вось там ужо паліва. Добра, ось хіба таму яны тут былі па сюжэту, калі імкнуліся забіць бузера. Бо іх тут лагер побач, нават 2, калі я гэта не ўратую. Але мне ўсё яшчэ здаецца, што гульня ў 30 кадраў на секунду, а не 60. Так, трэба змяніць гэтую. Ўсё адно не паказвае. Story job. Бо гэтая Ліза, гэтае каменне вельмі любіць, і хіба я прынясу ёй іх каменне, яна ўцячэ. Можа, да гэтага Коупленда. Можа, з намі паедзе. Разам знойдзем Сару і будзем жыць як сям'я. Прадказанне, можа, так і будзе. Можа, не? Прабачце, што вырашыў бегчы за бензінам, бо крыху нудна зараз бегчы туды-сюды. Я не ведаю, чаму на матацыкл нельга пакласці вось гэтую каністру, каб, па-перша, трымаць сабе, па-другое, каб весці яе да гэткіх чекпоінтаў. Ці, можа, зноў гульня наказвае за ляноту. Так. Вы здзекуецеся? Яны ўжо адрадзіліся, глядзіце. Цудоўненька. Ого, чакайце. Галоўнае не знішчачы мне каністру. Ах, вы гаўнюкі. О, нейкая зброя.
Дзіўная. Ха-ха, як ён паляцеў. Ха-ха-ха. А, так. Можете вучыць, чаму хочаце. А! Добранька. Трэба ўжо навучыцца, якія кнопкі трэба націскаць, калі. Куды ты, гаўно гэткае? Давай. Ніякіх фолінбэх. Так, ну хіба апошні будзе. Так, ты там... Калі ты знішчыш тое, што я збіраў паўгульні, я буду вельмі доўга злавацца. Так. Ламача. Добра, што гэтыя дынамікі не адрамантаваліся аўтаматычна. Гульня, ты здзекваешся? Дзякуй, гульня. Да як вы яшчэ жывыя? Як вы яшчэ жывыя, сраныя ваўкі? Растлумачце мне, што гэта было? Дзякуй, канешне, за грошы, але мне гэта не спадабалася. Фух. Ну, ўсё атрымалася, але пайшла амаль уся амуніцыя і зноў 30% гэтай біты. Збіраю ўжо мяса. Галоўнае, каб гэтыя чудзікі не адрадзіліся, бо тады будзе увогуле незразумела. Так, лячэнне. Ремонтуем. Галоўнае зараз не стрэліць у гэтую каністру. На, куди я бягу? Треба сюди було приходити з бензином одразу, каб не робити гэта 2 рази. Добре, це добре, але є ще мотоцикл. Ці може мотоцикл потім. Ось тут. Угу. Молотові усе. Ой, головне, каб не було динаміків. Ага. Знову заремонтувати нечто, окромя мотоциклу. Угу. А где?
Гэта ўсё? Ага, гэта без рукі бегае. Добра. Па меншай меры не так іх шмат было. У гэта ўвайсці можна. Power's off. Figures. Чаго яно оф? Просто што я стрэліў у дынамік, ці што? Here we go. Так. Хіба нічога занадта вартага не будзе. Ну, толькі гэтыя матэрыялы. Усё салодкае вось тут. Падабаецца, як яны зрабілі. Так, мусіць быць рэкордер. Ось ён. Another Nero Michael recorder. Hey, I'm here to relieve you. Sure, I will listen. Goddamn time. Jesus, I'm tired. Did I miss anything? Yeah, you wouldn't believe it. This morning, we had a goddamn pilgrimage come through. What? What are you talking about? A fucking cult. Half-naked, shaved heads. Some of Вось them гэтыя нашы bad. шалёныя Driving a whole сябры. convoy of hippy-dippy vans and trucks. Oh, shit. I've seen these clowns. Were they chanting a bunch of shit like, "Get low! Yeah, injector. Let's see if it still works. Shit like that. Пытанне. Што трэба? Yeah, Я ставлю на that's здароўе. They call themselves R.I.P. Rest in peace. They got some messiah thinks all this shit is part of some plan. Where are they headed? Ну, Hot Springs. Цудоўненька. South. Beyond that, I don't know and don't care. All right, man. Have a good one. What the hell's he recording? Добра, час ісці па галоўнай місіі. Спачатку трэба цапнуць тут паліва. Бяры і бяжы. Можа яшчэ вернемся таму. Няхай ляжыць пасярод дарогі. Ау, згодны. Бо мы зараз набудзем гэтае каменне і вяртацца будзем таксама праз гэты чекпоінт. Па меншай меры я спадзяюся, што мы будзем. Ваўкі, а ну досыць рэспаўніцца гэткімі вялікімі купамі. Можа, нават не смешна. Колькі іх там было? 5? 7? Куды яно нас... з гэтага боку. Добра. Gift shop. Gotta be one in here somewhere. Зараз зноў пытанне, як патрапіць да гэтага будынка. Ага. Там будуць гэтыя зноў шалёныя гуўнюкі. А тут недзе будзе зомбі. Оп!
І ўсё? І больш нічога не патрэбна? А, куды? Не-не-не. Хаця... Ну-ка, збярэ, я пагляджу одну рэч. Не гэта, гэта і вось гэта. Трэба... Один скрэп, а там, каб адрамантаваць 2. Ну, таму... Робім новую. Так. Пойду пагляджу на гэтых. Ну, можа тут і не варта ісці, можа тут... Здаецца, мне будзе сюжэтная місія. Вельмі моцна, здаецца. А калі не, то і не. Навошта зараз час марнаваць. Пагналі. А куды я нас... А, добра. Нешта я не давяраю мапе, але яна... Пакуль што ўсё добра паказвае. Ось ужо натоўпы збіраюцца. Як хмары перад дажджом. Нават гэтае паліва браць не буду. Колькі іх ужо? А колькі часу там? Толькі 5 гадзін, 5:30. Ну ці 17:30. Добра, што праз гэтыя кусты можна было вось так праехаць, бо разваліў бы байк. Напэўна. І набыць амуніцыю абавязкова. Нешта гульня лагала. Хіба нешта грузіла. Так, а там што? Вельмі шмат трупаў. Давай. Так, вуха. Oh, Jesus, something went down. Wonder if the poor bastards had anything worth looking for. Чому б не пошукаць? Пошукаць-то трэба. А гэта другі паверх? Там звонку ўжо нехта поўзае. Драбіна. На якой нічога няма. Магчымасць скочыць з 3-го паверха, ага. Добрая ідэя. Вяртаемся з гэтым каменнем да Лізы. Пакуль што нічога. Што, па лагеры не хочаце? Хутка ганяць. Нешта занадта паволі ехаў. Lisa, Go away. brought you some. It's beautiful. Will you take me with you? Take me back to Marion Forks.
because it's not safe. I gotta turn in. They make us get up really early for work. Ну, примушають працювати. Кольки дадуть? 500. Мало. 40% уже. Зараз набудь усё, што трэба. І хіба, калі будзе даступнае хуткае падарожжа, то хуткае падарожжа, калі не, спаць. Конечно, можна паспрабаваць паехаць уначы, але не хочацца. Так, паглядзець нарэшце. Цудоўна. Добра. Не-не-не-не. Куды? Яшчэ нічога не набыў. Не гэта. Не спарыся. Ну, ужо 4000. Колькі там? 8 гадзін. Hey, how's it going? How's the bike business going? Да, норм. Bike's looking busted up. 4000. Hey, see you, Deke. Нядрэнна. Ага. Хуткае падарожжа. Хуткае падарожжа. Але зараз адзінае пытанне, што не будзе хапаць паліва, каб адтуль куды-небудзь ехаць. Но, можа быць цяжка. Паглядзім. Можа, уже і трэба зрабіць той перапынак, пра які я казаў. Сюды. Ага. Непатрэбна набыў патроны, ну добра. Паскарэнне часу, гэта прыемна. Прыгожа гэты Млечны путь. Hey, you're not answering the radio. Yep. I know, I was... Well, hold on. No, I'm alright, Just trying to get clear, you know? You're burning up. Ugh, my head's pounding like a mother. You're burning up. No, I'm just tired. Okay, stay here. Rest. I'll think of something. Look, I don't need a goddamn babysitter. I'm fine. Shit. Come on. Think. Антибіотики. І зараз флешбек. Флешбек і біотики, но показывайте уже, что маете. Загрузка триває більше, чим буде тривати катсцена. Here, come here, I'll show you what you're looking for. Рослинки. Yep, found it. Alright, come on, focus. I am focused. Alright, so this one is called Lavandula angustifolia. Lavender? Yes, well, I'm still paying off my student loan, so I will stick with Latin, but you can call it that. Yeah, get your money's worth. Go for it. Okay, come on, give me your hands. Alright, so you want to put one hand around the flower, Alright. and then put the other hand No. on the stem. Okay. Just like that, and then you pull nice and slow. You know, I pulled weeds before. Excuse me, sir, this is not a weed. You have to be gentle. But apply pressure. Oh, yeah, but not too hard. There it is. Mm-hmm. Go. There you go, that's perfect.
doesn't smell very good. Okay, you hold on to those and I'm gonna collect more. So, Ага, why lavender? нарешті Guys in the можу. lab are pretty excited. О, They have the subspecies, which might have mutated monoterpenoids, which produce a modified linalool that... That is so, oh my god, thank you, Einstein, thank you. Sorry. It has a chemical that we can use to synthesize a new medicine for burn patients. Where I'm from, the only weed used for medicine is the kind that you smoke. You know, Boozer knows a guy with a farm just about 3 miles up the road. Oh, that's great. Boozer's gonna wind up in prison and take you with him. So what else do you guys make? Like chemical weapons, WMDs, shit like that? No. At least not me. Yeah? It's in my contract. None of my research can be used for military purposes. о. Можа яна жывая і дапамагае зрабіць лячэнне ад гэтых зомбі вірусаў. Hey, there's more over here. Wait, Oh, stop. come on, the water's Yeah. gonna be great. Hold on, hold on. What's wrong? Well, I didn't mean stop that. Come on, what is it? It's a long story. Well, it's okay. We can just walk. Баіцца вады, I like walking. ці што? А мне не падабаецца. Why don't you Добра. tell me about your plants? Really? Гулянне. Okay. Well, this particular genus is adventitious. You want me to ask? It means not native to this area. You can thank Ogden for that. Who? Oh, shit, I asked. Peter Skeen Ogden, first explorer to come through this part of Oregon. He and some of Ве- the other вельмі, early explorers brought all the да. medicinal herbs and plants with them. Some got away, and now Вельмі they're багатае дасвядчэнне. mostly along the shores of small lakes and ponds. First white explorer. Oh, look at you, being all politically correct. Don't buy into all the biker stereotypes you see on TV. We are actually quite charming. That The MC's got a couple of brothers, one fully patched. I don't think I've seen one person of color since I arrived in your strange little backwater paradise. Yeah, Jack actually had some guys bust in from Sacramento just to piss off our skinhead rivals. He did not. No, he did not. I'm kidding. Jersey Jim's an old buddy of mine. Patched him and myself. We served in the same unit. Come by the clubhouse Sunday. I'll show you around. You like the guy. He's funny as shit. He makes a mean margarita. Well, I have to be in the lab early on Monday, so I'll have us back in your bed by 10. I promise. how can I refuse an offer like that? Okay, you try picking some now. Ага. Lavender. You want me to pick lavender? Дзе? Yep. Не бачу. And bring me 3 plants and А, don't crush them. Oh, I'm gonna crush him. Come on. з ким розмовляєш? Я тут. Got one. Нічого про нож у яе туторіалі не було. This Читер. one? Читер. Keep going. Бегчы ад яе. Ага, конечно. Не дазваляюць. Дзе трэці? А, вось. Адразу побач. Збірай. Last one. Great, bring him here. Бягу. Oh. For you. Alan Sneed is alive and farewell after all. If it's not, then I didn't kill him. Hey! Aw, poor guys. Hey, is that the one we're gonna smoke later? No, but this is the one we're gonna drink. I make this killer herbal tea with it. I'll bet. Гарбату яна будзе рабіць. Hey! Alright, if you come over, then I will make it for you as long as you give me a ride home. All right, great. You're gonna be a believer. And we'll grab a beer for myself on the way over. Дзякуй, гэта было не патрэбна, каб успомніць, што вось трэба збіраць лаванду, каб лячыць руку гэтага бузмана. Але так, экспазіцыя.
Фабулярныя падзеі, усё гэта. Загрузка. Ага. А я памятаю. Знайсці лаванду. Можа, яшчэ павольней будзеш ісці? Чаго? Што табе не падабаецца? Размаўляць не хоча. Праз тое, што я быў у катсцэнцы... А, не. Хацеў сказаць, што праз тое, што быў у катсцэнцы, сапсавалася кіраванне, але, як я бачу, не. Зараз пытанне, дзе шукаць гэтую лаванду. Боже. Коупленд. Hey, yeah, I'll see if I can make time. Deacon out. Sorry, I'm a little out of it. What, you said something? It's something Sarah showed me a few summers ago before. Yeah. Anyway, there's a plant that grows out here called lavender. It grows in the shade along rivers, lake shores. I'm gonna see if I can find some. Дякую, што падказваеш, дзе шукаць. The way my arm's feeling, I'll try anything, but fuck the lavender, bring something I can smoke. Whatever. I'm gonna find some of this shit. I'm gonna make a burn sap out of it, and you're gonna shut the hell up about it. Yeah, okay. Sorry, brother, just going stir crazy up here, you know? Don't worry, Booze, man. We're riding north, I swear to God, not too much longer. You hear me? Yeah. Чую, чую. Так, 4 гадзіны. Аж... О. Я ведаю, дзе гэта. Возера каля таго месца, дзе дынамік яшчэ не знішчаны. А-оу. І паліва не хапае. Сюды даеду? Даеду. А сюды і сюды. Добра, тады пакуль што сюды. Там возьму бензін. І вось зараз зраблю перапынак, пра які я казаў. Можа, мяняць адзенне пакуль што не буду. Яшчэ паглядзім. Але ўсё ж такі крыху прайсцісь трэба. Так. Няхай будзе мапа. Пакуль вы чакаеце. Таму да сустрэчы праз... Ну, хіба праз 5 хвілін.
Добре, сябры. Дзякую за чаканне. Працягваем гуляць. Збіраць кветкі. Так. Шыць вось. І не заўважыў раней, Блэкравен. Дзякую за фоллоу. Deke, how's it going? Had some time on my hands, made you some shit. Boozer, thank you. Yeah, I'll stop by later. Нехта тут страляе. We're always killing freaks. А где? Где бита бейсбольная? Я ж не зразумеў, куды ён згубіў біту. Цудоўна. Просто цудоўна. Ну, давай. Чаму б не? Лячыся. Бяры мачете. У яго... А, гэта пісталет у яго так... Бяры. З гэтых ужо машын нічога збіраць не буду. Ну, ўжо было. Ўжо гляжу, што 10 гэтага скрэпа ёсць. Хіба будзе дастаткова? Ну, як хіба будзе дастаткова? Больш нельга. А ўжо... Ага, будзе позна. Рызыкуем. Што я не туды еду, так? Ужо туды? Галоўнае, каб зноў не было натоўпаў, хацеў сказаць я, і адразу пачуў зомбі. Ратуйся. Конечно, трэба перад гэтымі мастамі асцярожней быць. Бо неяк зараз уехаў, каб зомбі былі бліжэй. Хіба б ужо загінуў. Так. Калі вам будуць перашкаджаць гукі з вуліцы, вы кажыце. Бо... Што за страшэнныя гукі? А, гэта то... Мне падказваюць, што трэба мець шмат амуніцыі, шмат рэсурсаў, каб біцца з гэтымі натоўпамі. А калі я не хачу з імі біцца? Добра. Першы. Спадзяюся, другі і трэці будуць з гэтага боку.
Нечто мне подсказывает, что не. О. Не-не-не-не-не-не-не. Не наближайтесь. Так, яшчэ. Так, одна кветка, вось яна. Хіба амаль на тых самых месцах. Добра, адсюль можна ўбачыць гэтую. Гэтае месца, дзе... Ну давай! Чекайте. Finally. Shut the hell up. Бежи, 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 яны зараз усе будуць бегчы на гэты стрэл. Ось. Майстэрства кіравання матацыклам. 10 на 10. Фу. А вось зараз уцякаем. Його. Хіба на 40% яшчэ і байк разваліў. Добры з мяне гаспадар. О. Так, а яшчэ і топаграфічны... А! Добра. Прабач, бузар. Буду до цябе ехаць іншай сцежкай, бо... Не, паляцеў з гары і ўжо не вярнуўся. Паліва хіба мусіць хваціць. Фу. Добра, ну але... Раз буду ведаць, як яно уначы. Натопаў не так шмат, як я спадзяваўся. Бегчы, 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 каб пачалася кат-сцэна. Жагімонт, вітаю. Прыйшоў адразу пасля перапынку. Таму наступны 3 гадзіны будуць без іх. Hey, Boozer. God damn it. It's a funny thing. I was remembering how a few summers back, Sarah took me out to Bear Creek. We were picking lavender, and she taught me how to make this sap for burns. And look, I got out today. Okay, I actually had to look around the mountain. I cleared some traps. The arm's almost as good as new. All right. Okay. I'm just gonna leave it right here. Hey, just give me a couple days. Okay, just right up north like you said and get out of this shithole. Sure. Yeah. Не хоче лечиться. Добре. Зараз знов аніяких доступних заданняў няма. Наколькі я разумею. А, не. Не-не-не. Усё ёсць. Так. Хуткае падарожжа. Можа, чаму не? Зрабіць некалькі місій. У радок. Каб ужо не марнаваць часу. Вось праз гэтыя экраны загрузкі, кат-сцэны, якія амаль нічога не дадаюць. Open the gate already. Opening the gate.
Deke, Може, good to ти see you. допоможеш? Hey, you Manny. Okay, man. No, I'll keep an eye out for more Deke, how's shit. it going? See you around. Hey, Damon. And job available. Deke. Good. Got something you might be interested in. Yeah, don't bet on it, Cope. I'm busy. Busy to hear about a Ripper camp? Here? In the Cascade Wilderness? Rippers up here? Where? Thought you might be interested. Ну, давайте. I heard how you and Лагеры. Boozer got hit Гэта by ўжо In цікавенько. fact, I haven't seen Boozer around much, have I? Where, Cope? Up by Separation Meadow. Flack, you know her, don't you? Saw him firsthand. Past their camp. in Хіба там, Hippopotamus. куди ми не могли потрапити, там, де завсёди був гэты I'll take care of it. пытальник. Ага. Не там. Побач з гэтым кемпом. Deacon, hey. Damon. Ну, тады праз яго і паедзем. Тут хіба мусіць быць бензін. Дадаткова. Будзе прыдатны. Ну, ўжо быстрае падарожжа. Хуткае, скорае. А! О, старуха. Yeah, I'm here. What's up? We got hit, and hard. Rippers. A couple of dozen, maybe more. Goddamn Rippers. That little gal you were so worried about? Yeah, Lisa. Wait, hold on. What happened? Where's Lisa? Gone. They took her and 3 others. Хо-хо-хо-хо-хо. As far as he could. Великая помилка. That crater. He came back to round up more men, but God damn it. Okay, look, I've seen what those sons of bitches do to hostages. I'm not waiting. Не, ты чакаеш, бо мы па-першае едзем разбураць іх лагер у гэтай мясціне, а потым паедзем і туды. Бо, наколькі я ведаю, тут абмежаванняў па часе няма. Гэта вам не Fallout. Першы і другі. Бо ў трэцім таксама няма. Паліва. Who's mad at you, Wake? Boozer. Yeah, Deke. Just feeling a little out of it, you know. Look, I'm on my way up to Separation Meadow. Cope says there's a Ripper camp up there. Rippers? This far north? Yeah, Boozer. What the hell's going on with these guys? Alki said the Rippers were looking for us. That we got a price on our head. What the hell? How's that possible? I mean, sure, I've killed my share of crazy bastards, but I never went out of my way. Not that I remember. Yeah, that's what I thought. Ну, вас шукають, але... Deacon out. Ага, That should be it. деканаут. Не палі святло. Дікон. Добра, зараз хіба будзе разгортвацца падзеі вакол гэтых рыпераў. Бо ўжо 2 сюжэтныя місіі і абедзве. Ага. Угу. Не. Крыху не дачытаў. Ага. Fuck up. Jesus. Угу. Яшчэ адзін лагер, і там вось... А! Куды ён бяжыць? Куды ты бяжыш? Заўважыў мяне, ці што? А, можа, ён рамантаваць бег? Хіба так. Колькі? 1 з 8. Ну, а ўжо пасля той бойкі, якую вы мусіце памятаць. О, не тое. Мяне ўжо нічога не пужае.
Швидший. Ти загинеш чи ні? Тут. А, ні-ні-ні-ні. Хіба не треба було сюди. Аж так бігче, нешта їх у натовпі зашмат. 3 урадок. Добре. Зараз буде круху повольніша спроба. Boozer, Yeah, Dave. Just feeling a little, Де ви вже розмовляли, навошли I'm on знову. my way up to Separation Meadow. Coach says there's rippers south of here. Rippers? This far north? Yeah, Boozer, what the hell's going on with these guys? Alki said the rippers were looking for us, that we had a price Ну on що, our хто-небудь збіжить? What the hell? How's that possible? Ні. I mean, sure, I've killed my share of crazy bastards, but I never went out of my way. Not that I remember. Yeah, that's what I thought. Rippers. Deacon out. Blah, blah, blah. How do your drugged out disciples even listen to this shit? Goddamn rippers. You hurt my brother, you know that. Так, Hurt you. будем биться з вами. Рипери. Ага. Там ще один. Get low. Добре, я того знищив. Що його тут? Так само мачете. Так, show me the pass. Show me the way. А, откуль? Son of a bitch. Here's your fucking path. Откуль? А, ось. Bunch of crazy assholes. What are you doing up here? 4. У нас jeszcze ось там сидів. Больше не сядіть. Тут ніхто не біжить. І апошня куля. Кому я є? Ось тобі. Чудовно. Давай. Ну, переключайся. Дякую. Зараз подлячиться, каб не було. Мне ж их больше, чем 8. Гуля подманывая. Давай. Мне что хуйня подманывая? Я уже забил недзе... А, уже 14. Окей. Дякую, гульня, добре, тоді. Перезаражайся. Так. 12. Добре, пошли.
Атрымалась. Так ці іначай, але атрымалась. Bounties. Так, ти збирай, але трупи так само не забувай. Добре, цілу аптечку з'їм, бо побілі на мене вельми добре. Так, і одразу найцудоўнейшую зброю ў гульні. Тут усё. I'll take that. Не-не-не. Вяртай стрэльбу. З іх хіба нічога ўжо не будзе, бо... Ага. Мог улезть у гэтую... у пастку. Ну што, сюды ўжо не трэба? Адразу сюды можна. Ну і добренька тады. Праз гэтую пойдзем. Праз чекпоінт з палівам. Праз самы першы. Ох. Толькі там увогуле па гэтым гісторыям. Ну гэта... іншае. 30%. Ці гэта... толькі трэць гульні. Тое, што мы нагулялі. Вось усе гэтыя амаль 12 гадзін. Не дрэнна, калі гульня 40 гадзін. Не дрэнна. Але можа потым рухацца будзе значна хутчэй. Таму пакуль што спадзявацца на 36 гадзін. Нельга. Ну і галоўнае пытанне, як працягваць гуляць у гэтую гульню. Ці чакаць наступных стрымаў, ці проста гуляць і записываць нейкае падабенства летсплеяў. Пакуль што не ведаю. Паглядзім цягам тыдня. Бо можа будзе столькі працы, што не будзе часу ўвогуле. Ні на які з гэтых варыянтаў. Ага. Но можа і так. Але калі іншых варыянтаў няма, то нічога не застаецца. Акрамя летсплеяў, бо і гэткія даўгія стрымы рабіць часцей за ўсё часу няма. Таму і пытаю, што са стрымамі трэба будзе чакаць вельмі доўга, з летсплеямі не, але гэта летсплеі, а не стрымы. Вось і пытаюся. Ну так, але калі гуляць па 2-3 гадзіны, то цэлая гэтая гульня, калі яна будзе 36 гадзін, займе яшчэ колькі, 18 дзён, гэта значыць 9 тыдняў, 2 месяцы. Вось, таму не ведаю, ці гатовыя вы чакаць 2 месяцы, пакуль гульня скончыцца. Я не ведаю, я б хацеў скончыць як мага хутчэй, бо там яшчэ рэйдж будзе другі. Што нейкія гульні. Зараз у календары паглядзець не магу. І што зараз будзе? Добра. Пайду аднаўлю свае патроны. Добра. Ну давай. Ці нельга, бо гэта... Не. Здавалося, што нельга, бо гэта місія, але гэта не місія пакуль што. Зараз іх будзе вельмі шмат, так?
Не, просто трэба ноч. Ой, будзе страшна. Ну я нагамі сюды прыйшоў. А гэта прыпамінае адну з місій у першым Red Dead Redemption, дзе таксама трэба было ратаваць дзяўчыну. Ну, жанчыну. Толькі там быў натоўп мужчын. Ну як? Трэба ўсё ціха рабіць, так? Колькі іх там? Ну окей. Значит, ага. Лязо, якое тырчыць з цяпельца. Да чаго гэта навязанне? Чат у вас ёсць 30 хвілін, каб узгадаць гульню. Ну як? Ёсць ідэя? І абавязкова трэба паспрабаваць вось гэта. Ну што? А ніякага ачивмента? Но страцілі такую магчымасць. Ай-яй-яй. Не, ну гульня. Не... Ну што, яны ўжо неяк мяне бачаць? Ці што? З кім вы б'ецеся? Ну, вось ён. Ён самы. На, молотов табе у руки. Но гэта направда Dark Souls. Шмат якіх гульняў гэта робяць зараз. Бо ўсе любяць крыху Dark Soulsa. Цемра. Я не ведаю, ці варта ўключаць ліхтар. Адзін ішоў сюды. Таму я пайду сюды. Ну нічога з імі. Ну як ты? Ідзеш далей ці ідзеш? Ну канешне, нехта тут. Вось так. Нехта табе і забіў. Ну гэта стандартная пастка, дзе яны глядзяць адзін на аднаго. А ты бачыш толькі першага. Хіба трэба схавацца сюды. Ого! Нейкая новая стрэльба. Але навошта? Але чаму бы не? Бо
Спадзяюся, гэты драбавік будзе даступны на базе. Мгм. Ну давай, забівай яго. Я ж не зразумеў, як гэта дзейнічае, бо ён... No one is joining you. Now you're found. Yeah? Куди поповз? Тишей, тишей, тишей. Цудовно трималась, правда? Так, треба ось гэтага забіць. Іх там уже 3. Гэты гатовы. І гэтыя гатовыя. Некалькі. Які там мувбэк? Так, зараз амуніцыя для ўсяго гэтага. Лячэнне таксама будзе прыдатна. Не-не-не. Ніякіх пісталетаў. Ага. Ну вось Dark Souls. Зноў, 3. Калі глядзелі выпрабаванні, там такія самыя ёсць. Амаль што. Ух. Трэба было яго забіваць, калі была магчымасць. Ой, зараз будзе босс? У гэтай гульні ўвогуле ёсць боссы? Lisa's gotta be up there. Okay. Я бачыў тут некага. Ці гэта вось ён? Пайшоў ужо туды. Так. Давайте. Треба ховатися, снайпер. Ага. Ну ходіть уже сюди. Хе-хе. Так. Ну, добренько. Иди сюда.
Ну куди? А, ой, він загинув. Добре. Спочатку всіх забіть. Хо-хо-хо. Добре. Поки що рятувати я не буду, погляжу, що тут есть. У попередній раз, коли ми з нею бігли, нічого збирати нельзя було. Ага. Ну, я розумію. Що там у мене? Ага, стрельба. Окей. Шунхан. Скажи. Не? Не хочеш? Не хоче. Lisa. All right, Lisa. Oh, Jesus, what have we done to you? Lisa. Lisa? Hey. Sweetheart. No! Hey, hey! Shut up, shut up! Lisa, it's me. It's Deacon. Remember? Deacon? Okay. All right. Зараз буде Tower Defense. You okay? Оборона вежи. Давай. Do you know where the visitor center is? All right, that's where my bike is. I need you to run there as fast as you can. Don't stop. Don't stop. All right, don't stop, no matter what. You ready? Huh? Go. Уже чую. Гэта... Ты бяжыш так, так? Бяжы, бяжы. Давай, давай, скачи. Ось это. Гэта мне больш падабаецца. Зараз яна будзе бегчы лепш, ніж мы. Ну давай, бей. Эть. Ремонтуем. Лечимся. А, куди? Куди? Сюди треба бігти. А зараз ось сюди. Дівчинка розумніша за мене. Go. Хіба треба стріляти, але мені більш подобається так битися. А! І знову дівчинка розумніша за мене. А, ні! Вона просто повольніша. Ну як? Зараз сюди. І гэта тое самае месца, дзе я казаў, што будзе іх лагер. Глядзіце. Rippers. Get to the visitor center now. Go. Акуратней з байком. Get to my bike. Run. Ну як? Добре. Узяв калах замість. We're safe now. Are you okay? No. Listen to me. To the south of here, there's a camp at Lost Lake. It's nothing like the hot springs. Iron Mike, he's not like Mrs. Tucker. Hated Mrs. Tucker. You wouldn't be alone there. Ну, усе This is a nice camp, and it's a safe place. ненавидять гэтую старуху. Hold on. Катсцена ці я сам поеду? Сам. Ricky! Ricky, come back! Ricky, are you still on this channel? Lost Lake Camp, come in. Deacon? Long time no hear. О, третій.
Третій лагер? Meet me, okay? On the Cascade Highway where it intersects with the old Belknap Road. I'm heading there now. You know what Iron Mike said the night you and Boozer rode out of here? Oh yeah, that. Listen, that's why I radioed you and not Skizzo. Iron Mike doesn't even have to know about this. I got a kid here. What? Ага. Well, I mean, not a kid, a survivor. She's been out here a long time. You've got a survivor, and you're bringing her to Lost Lake. No, you're bringing her to Lost Lake. I'm bringing her to you. Ricky, you there? Yeah, okay. I'm on my way. Lost Lake out. Ricky? Нам допомогуть. Yeah, okay. You're welcome. Дякую, що не розвалив You're gonna like it байк. there, kid. Like I said, Iron Mike, he likes to yell a lot. Look, don't let him bother you. Got that? Anyway, there's this guy named Skizzo. If he bothers you at all, well, just tell Ricky. Or, tell Addie. She's the camp's doctor. You tell her. And she's good. She's got medicine, you know, to clean up those cuts. I mean, you don't want to get infected. They're gonna help you out, kid. You can count on them, even if you screw up. All right. Нешта мне здавалася, што я ўжо еду ў нейкі стары лагер. Hey, Ricky. Hey, Deke. Hmm. I'm surprised. But did Tucker give up the slave trade? Lisa, this is Ricky. She's going to take you to a safe place. Nothing has changed, Deke. Iron Mike is not going to pay you for this. Pay me for? Oh, come on. That's not. Excuse me. That's not what this is about. It's not about collecting a bounty or anything. We just take her. Huh? What's wrong with her, Deke? She was had a run-in with some rippers. I had to. Hey, Lisa. Ратуйце дзяўчынку. Hi, I'm Ricky. Навошта столькі пытанняў? Listen, do you like to go fishing? I love fishing. It's my favorite thing in the whole wide world. Would you want to go fishing with me? Ага. Yeah? Come on, I'm gonna Рыбалка, take you чаму to не? Lost Lake. It has the clearest water you have ever seen, and the fish. Oh my God! The fish in the morning, they jump this high. I'll show you. When we go, we're gonna have such a good time. Make sure you hold on tight, okay? Ready? I really appreciate it. Не паспеў. Выказаць удзячнасць. Хат Спрынгс. 50% у гэтай гісторыі. А зараз куды? Ага. Find that Ripper camp? Yeah, Boozer. I found it. You think they were up here looking for us? I don't know, Booze man. I was too busy stopping them and cutting my eyes out to ask. Sorry, bro. Дзіўна. Wish I'd been there. Sure, man. Yeah, I know. Deacon out. Куды зараз да гэтага? Эй, я ўжо ўсё ж там зачысціў. Чаго яна? Зноў чырвоны. Ой, зноў сюды можна. Успаміны паехаць, паслухаць. Ну добра. Едзем па місіі, бо рэшта можа пачакаць. Місія таксама можа пачакаць, але навошта? Cope, it's done. The rivers up here won't bother anyone ever again. St. John, that's good news. Talked to Manny the other day. Some of the others. I know you've been doing things for the camp. I just wanted to say thank you. Mark Copeland out. Дрэнна. Паехаў. А гэты Мэнні, можа ён верны нам байк?
На. Я був би вельми вдячний. Hot Springs to Deacon St. John. Tucker, I'm here. I expected you back by now. Did you find the girl, Lisa? No, Tuck, no. The Rippers cut her up pretty bad, and she didn't make it. God damn it. We needed her. Now the digging's going to get even further behind. Так. Нават слухаць не хачу гэтую старуху, што яна будзе там казаць, што ой-ой, не хапае рабоў, каб працаваць. Ага. Срака старая. Можа, і варта было гэтыя лекі пакінуць у іх лагеры, але дапамагаць ёй не хочацца. Згодны. З галоўным героем. Ага. Я бачу блакітны значнік. Зараз з ім куды-небудзь пойдзем? А, і ён хіба памёр, так? Ці памрэ, бо зараз нам прапануюць паспаць. Чаму? Я пакуль што не ведаю. They're coming. They won't know. They're on me. They're gonna. What's going on? No! How'd you get in here? Whoa. You stay right there. Boozer, it's me. Stay there. It's Deke. Let's just Don't you calm come down. any closer. I will kill you. It's all right. Come on, with the gun. Get a gun, buddy. No, I will not. Jesus Christ. Boozer, what the fuck? Звар'яцеў. I heard him. I heard voices. Oh, shit. I mean, you heard him, right? No, I didn't hear shit, Boozer. You No, what poisoning? I do not. Yes, you do, Boozer. Just take a look. I don't need to take a look. Come on, we gotta get you some help. Look, I don't need some. Come on. Don't need help. Конечно. Виглядаєш як маленька панда. Sorry about that. About trying to blow your head off. I mean, I thought I saw something, you know? Збирать халяву. Easy. Hey, watch the steps. I got this. But it was in my head, you know? Yeah. Ну, давай. Воруши дупу. I could hear him, Deke. I could hear him, Deke. Footsteps just pounded in my head. Ага, это серце Just a твоє, few more steps. дурень. I don't need any help. Конечно. Goddamn walk. I can walk. Okay. I just... I don't know what happened. I saw him. Yeah. Now, come on. Ну, зараз Get on, хутчей. gotta go. Wait. What? Where are we going? I don't... It's just a short ride, Boozer. It'll help clear your head. Right? Yeah, okay. Ага. That'd be... Зваліцца загіне. Here, okay. Lost Lake. Lost Lake гэта... О, божухна, новая лакацыя. Што я казаў? Што вось гэта таксама будзе новай лакацыяй. Другі раз. Узгадаў. Добра. Ну, і бясконцае паліва. Цудоўна. Deke, Do you remember when we first rode out of Farewell? What that was like? Ох, прыемная музыка, узгадвае гэтых хадзячых мертвякоў. remember. The highways were all choked up with cars. There were so many people, all on the move, thinking that if they could only go fast enough, that they'd outrun what was coming. Yeah. No one could move fast enough, Boozer. Зараз скончыцца. No one saw it coming the way I did. So by the time they said, fuck it, and started walking and then running, it's too late. Too late. And I remember watching the freaks
Watching them all come, thousands of them. And all those dumb shits just got swallowed up. Yeah, I remember. When you see a thing like that, you know it's only a matter of time. Before it's our turn. Nothing's gonna stop it, Boozer. Not a goddamn thing, but do you know why we keep going? No. Because what the hell else are we gonna do? Yeah. Lately I've been wondering what's been going on. I've been here before, but I don't remember when. And every time we get to where we're entering, I feel my beliefs and hope surrendering. But I know I'll be coming home soon. Yes, I know I'll be coming home soon. It's like the enemies that we are battling. I am nothing but a human alien, left with nothing else but to keep wandering down this path while stopping my hands trembling. Because I know that I'll be coming home soon. And yes, I know that I'll be coming home soon. With a soldier's eyes, with a soldier's eyes, with a soldier's eyes, with a soldier's eyes. I've seen inside the devil's dreams where young men die, and graveyards open up their arms for mothers left to cry. I have seen the bleeding, and I hear what we've done. But just like every other fool here, I'll keep marching on. Because I know that I'll be coming home soon. With a soldier's eyes, with a soldier's eyes. Цудоўна, але вось калі буду выкладваць гэты архіў на YouTube, будзе копірайт страйк ці можа, ну, клейм, не страйк. Цудоўны момант. Yeah, I figured I'd stop in the lodge, have a few beers, and just stroll into the informal. I don't know, man. Just sick of it. I don't care, I'm just fucking with you. Hey, Deke. Mike said he'd kill you if he ever saw you again. And if he said it... That old man doesn't remember his name half the time. Hey, He'll remember. You gotta stay awake. We're off the open road, bit of a freaker wanders back. Yeah, I know. All right. Hey, Deke. Yeah. Don't you kill anyone in the camp, okay? I'm not gonna kill anyone. Не обіцяю. You good? Never better. І тое, што я хацеў... Ого. Ага. Ну, але нікого забіваць не трэба, так? Ці як? Розумію. Это кто? Hey, I thought you were heading to that piece of shit Lost Lake. I am. I'm checking out the area. I'm just making sure it's clear. Ага.
Дык што трэба зрабіць? Добра. Пайти туды. Нікога не забіваючы. Ось. Зноў. Спроба нумар 3. Тое, што хацеў сказаць, што пашыранае выданне ідзе з дыскам, з саундтрэкам ад гэтай гульні. Таму усе гэтыя цудоўныя песні я яшчэ пачую. Ну, вы таксама, бо гуля яшчэ не скончана. Ага, значыць, по вось гэтым бяспечным прайсці нельга, трэба ісці праз месца, дзе ворагі. Дзякуй, гульня. Цудоўны падыход. Але гэта ворагі, так? І забіваць іх нельга. Ці як? Можа туды? Нешта мне падказвае, што зноў будзе вы пакідаеце лакацыю місіі. Не? Цудоўна. Значыць, усё ж такі ёсць магчымасць патрапіць у гэты лагер, не забіваючы нікаго. Трэба проста ўсіх абысці. Яны тут нічога не патрулююць. Да нічога я не пакідаю. Упс. Ага. Добра. І абысці нельга. Значыць, трэба ісці праз дом. Можа, хіба там ёсць адкрытае акно. Эй! Мяне тут не было. Куды вы... Глядзіце. Я ў наступнай лакацыі. Там, дзе мяне яшчэ не было. Бо вось мяне злавілі вось на гэтым месцы. Цудоўненька. Опа. Не. Унік ён не зрабіў. Добра. Там вось адзін стаіць сюды, другі сюды. А па мапе трэба... Ой, вельмі далёка. Ага, ну хіба лепей прайсці па-за ўсімі. Нікога няма? Хто? Нікога няма. Ага. Все ж таки заўважылі. Нічога там няма. Хоба. Вяртайся на месца. Сядай. Дай мне пайсці далей. Мне, конечно, здаецца, што ўжо магчымасці такой не будзе, бо вось тут гэтая трава ці кусты, ці як, ну, праз людзей ідзе. Не. Усё добра. Усё роўна. Не, гэта толькі капялюш у траве.
It's Carlos, and you know it. We gotta hit him back. Rippers are gonna. Видите? Якая кашуля у Iron Майка. They're moving up. I heard one of those Radio Free Oregon broadcasts claims they got hit by rippers. Now you're listening to that nut job, Cope. You there! Stop! Ха-ха. Ось треба яму було у гэтыя кусты ўвайсці, не? Адкуль? Адсюль. Ох. Далёка, але я ўжо ведаю, як ісці, таму мусіць быць лягчэй. Сядайце, хлопцы. Сядайце. Першы, другі. Раз близко подходить не буду. Shit. Iron Mike. Skizzo. Son of a bitch. Like you were trying to scout Raymond and the men we buried, they were butchered, Mike. Butchered. Christ, it took us 3 hours to rake up all the body parts. Нічого ти не бачив. Raymond, it's Carlos, and you know it. We gotta hit him back. Rippers are gonna. Skizzo, leave it be. Just leave it be. And what about the next one? And the next? Hell, Carlos is already pushing into Rogue Camp. Camp Pioneer. There's no proof of that. They're moving up. I heard one of those Radio Free Oregon broadcasts. Shh. Claims they got hit by rippers. Now you're listening to that nut job, Cope. Well, he may be a nut job, but I think he'd know a ripper if one was coming at him with a butcher. Добре. Так, куди далей? Докладно не сюди. Може, не варто було ввогуле сюди йти. А. Хе-хе. Добре. Поки що йде добре. There it is. Just gotta find a way inside. What's up? Got it. Еть. Треба буде утікати зараз, так? Damn it. Hi, Ricky. Hi, Eddie. I don't want any trouble. So if you ladies just step aside, I'll show No, my no, way. what the hell are you doing in my infirmary? Oh, you gonna shoot me now? Oh, wait, wait. There's a code, right? You can't shoot a woman unless you have to. Well, now you have to. Ah, shit. Стреляй. Why don't you just let me explain? Check what's in the cooler. What are you selling narcotics for Tucker now? You know, when you brought me that girl, I thought you had changed. But clearly you haven't. No, it's not narcotics. What? It's antibiotics. Ага. Boozer's sick. He's got blood poisoning. I had no place else to go. Blood poisoning. What happened? Does it matter? I fucked up. А, він погалився. Go and get him, bring him here. No, we can't do that. Yes, we can. Look, I don't care who he is, and I don't care what Iron Mike thinks. When a man is sick, a man is sick. Ну. Слово Гіппократа. We have to look out for each other. Baby is all we got.
Добре. Навошта было красціся увесь гэты шлях сюды. Come on, I'll give you a ride. Ага. Сачы толькі, каб твой босс мяне не забіў. You remember there was a small camp when we first rode into the valley? Yeah, I remember. О, як ён паўзе. You call this a bike? It may not be a fancy drifter bike, but it gets the job done. Get on. Хоп. Вязі. Ну, новий лагер. Цудовно. Цікаво, що будуть продавати тут. So, how's she doing? The girl that I brought in, Lisa. Are you gonna take me to see her? No, God damn it, Ricky. What the hell? Why not? I can't. She's not here. Wait, hold on for a second. Where is she? A few days ago, Skizzo assigned her to a scavenge run. Tja. She and 3 others headed over to the rogue camp to look for supplies. They came back without her. You're telling me they left No. her? They left her out in the shit? У село де-нибудь They said she ran off. Jesus. поплавати It could у have been озеро. anything. Wolves, freaks, rippers. Choose your poison. What was Skizzo thinking, sending her out on a supply run? Куди він глядить? А, нам показують їх лагер. Здоровенний. Ну, Believe this shit. Look, she'd been surviving in Marion Forest. бухать піваса гарэлку. Што яшчэ ў вёсках рабіць? Было, калі жыў у вёсцы. Зараз не ведаю. Зараз можа быць што заўгодна. О, якія чырвоныя вочы. It's me. No, get back! Hey. Hey, it's Ricky. You remember me? I rode with you guys a year ago. Ricky. Tumalo? Yeah, That's a Tumalo to Lost Lake? yeah. That's right. How you doing there? You Хм. doing all right? Як у його справи? Ну, глядіть, як у його справи. Дренна? It still didn't give you the right to steal our shit. Are you kidding me? Look at his arm. What was I supposed to do? I don't know. Maybe ask. Jesus. Look at you guys. No. Boys. The most Normal. badass drifters in this shit, right? Now you come back crawling to Iron Mine. Oh, wait. If you let you. Come on, just help me get him back to Addie. Let's go. Come on, Bill. Let's need your help. Конечно. Повалися, повалися. Каб було драматично. Yeah, Boozer Ricky. А, ён чакае, пакуль я сяду. Та, нават падбег крыху. Симулянт. Wait, where are we going? Addie said she's agreed to take a look at your arm and see what she can do. What? No. No, you're not taking me to some goddamn camp. I can ride, damn it. Not damn it. Boozer, it's just for a few days. Get some shit for your arm and then Який гэты бузер, Know what it's like to як маленькі. you're not thinking Хочу straight. ехать This на isn't the hot полночь. springs, І this is ўсё. Lost Lake. Не Iron хочу Mine. Remember him? лагер, не хочу Mike. нікуди. was Уэ. killed. He said, That was a long time ago. They built the place up. They got more people. we're all gonna fucking die. We'll be long gone before anything like that happens. Camp's got the only dock in 100 miles. Now, Addie, just look, she'll take care of it. Just a couple of days. Yeah, then we ride the hell out of here. Right north. Дитё, You say, ну дитё. get the hell away from all this. Yeah. Yeah, we ride north. Leave all this shit behind. Дитёнок. А. Okay, so I'm gonna go back Ugh. and check on him and make sure he's okay. Coward. Yeah, you got that right. But how long?
Until he can ride, I mean. I mean, how long do you have to be here? Look, we have antibiotics, but it's not enough. If Iron Mike lets you stay, your friend will have a chance. Угу. Зараз буде. Чоловік. Кашулькою. So what happened? How'd he burn his arm like that? We ran into some rippers south of Belknap. Someone that I used to know. Guess they didn't А. tattoos. Ага. I've heard about him doing shit Співати like не that to буду. themselves, but not to people they're trying to recruit. Boozer wasn't any goddamn recruit. Guess Tucker should have made a deal with him like Iron Mike. Come on, Ricky, he doesn't get it. Carlos isn't gonna honor any deal with Lost Lake, not for long anyway. And Mike, he just doesn't see it. Угу. He sees more than you think. You've always had your good side, Deke. You've just been doing your best to kill it. Thanks for the vote of confidence. Ну, куди йдемо? Можна, пробачте. Обов'язково було відкривати двері. Addie is soft. Mike, we do not have enough for those that pull their own weight, let alone a goddamn cripple. He's not a cripple. He can work. I say we throw them out on their asses. Mike, that is not who we are. Jesus, listen to you. And you, tired of being Tucker's little bitch finally? Raymond, stop it. Don't call me that. Pretty tired, all right. All right, See? enough! See? You know who the fuck this guy is, and you know what he... You hold on! And you put that shit away. Deacon was one that brought me the I know. And I know what kind of man he is. What he's done. He done any worse than you? Ricky? How about me? Хм. We've all been out in this shit, Skizzo. Добре, добре. We've all done А гэты дзед хіба нармальны будзе. Wait a minute. I just need a few days and some antibiotics. Так. Зомбі хаця бы зразумець можна. Бо гэтае нешта. Ну гэта яшчэ можа добрае, больш ці менш. Гэтае звар'яцелае, зусім незразумелае, нешта яны там хацяць. Новых гэтых адэптаў. А, зараз гэтым яшчэ. О! Симулятор. Ну, чого? Давай. Ricky told me you stopped running for Tucker. Sent that little girl here instead. I'm sorry I lied to you before about doing runs for Tucker. How long you been drifting? You and Bill? I don't know. Like I said, time gets lost. Бузера зовуть Білл. If folks don't put down some roots, figure this shit out, grow some food. Come next spring, won't be none of us left. Спадар Кашулька. Give Boozer what he needs. Let us hold up here till he can ride. Like I said, I will do whatever you need. I want you to know that as soon as he's patched up, we're gonna put together some gear. We're gonna ride north. North, huh? There's a camp up there near Smith Rock. Boozer's never been there. Mhm. Got a lot of ghosts down here. It's time to move on. Fresh start, eh? Yeah, I can respect that. Go on. Leave me be. I got some thinking to do. Sure, Mike. Yeah, whatever you say. Just have Ricky radio me if you need something. Є, амаль усё. Ага. Давер. Як узяць вось гэты
Ага. Але гэты дрыфтер кросбоу ўжо быў. У сейфе. Ага. Ну, няхай, няхай. Паразмаўляйце з Эддзі. Той жанчына, якая лечыць Біла. Хопа. Укаціўся. О, яшчэ одну катсцену. Deacon, hey. Is everything okay? What's wrong? Actually, that's not why I'm here. Came by to see if there's anything you need for the infirmary. Actually, we're running low on everything. Дапамагаць. I mean, we could always use more meds, sterile bandages, instruments. Here. Liston. Усё. Yeah, it was used by doctors in the Civil War to perform operations in the field. Operations? Yeah, you know, when they didn't have any anesthesia or laudanum. I wrote down where you might be able to find one. It's the brochure for the visitor center at Sherman's Camp. Yeah, the plate's crawling with all the freakers. I'll see what I can do. Yeah, Deacon. Thank you. Да няма за што. Зараз паглядзім, хіба вось пачнуцца сюжэтныя хвалі, сюжэтныя натоўпы зомбі, бо ён ужо пракаментаваў, што ў гэтым цэнтры зараз усё кішыць. Ага. О! Ага, вось ён зноў гэта кажа. Oh, hey, I gotta ask you. I heard you riding in last night with Ricky, and who's that guy? Boozer. His name is William. Or Bell. William. I always just called him Boozer. Don't ask why. I mean, is he gonna be okay? Ah. I stopped by to say hi to Addie. He didn't look so good. Yeah, he's gonna be fine as soon as he's patched up. We're riding north. You got that? So just drop it, okay? Не. Не варта так размаўляць. Што у нас? А! Усяго $200. Упс. Ага. Глядзіце, іншыя стрэльбы. Лепшыя стрэльбы. Глядзіце. Колькі пашкоджанняў? На, у мяне гэты. Калашнікаў. Ну, давай. Без бензина стануся. Не, ўсё адно. Большае пашкоджанне. Добра, давай сюды. Можа нешта аддаць трэба, каб былі грошы на бензин. Джо, што хочаш? Let's just say that Iron Mike and I have a understanding. Something. Bet Ricky something to do. Like you said, none of your business. Добре. Кухня. Там механік. Спачатку кухня. Далёка? Не близко. Хоба. Ну давай. That's it. Нядрэнна. Амаль $300. Мусіць хапіць на паліва, на ремонт, калі патрэбны.
Бо злому у мяне ўсяго 4. Біта 80. Куды там? Ау. Ферму разумею. Гэта разумею, а вось гэта будзе непрыемна. Але па меншай меры іх 3. Не 4, не 5. Колькі молатавых? 3. Добра. Мусіць быць дастаткова. О! Яна механік? Цудоўненька. Ну, давай размаўляць. Ці... не, яна дае працу. І спавальняе. Новыя рэчы. Цудоўненька. А ўсё гэта нічога не хапае. Але паглядзець варта. Калёсы. Відэлец. Не, ну гэта... Добра, узровень давера быць высокім, вышэйшым па меншай меры, што можа тут ёсць гэтыя спецыяльныя ці як? Нема. А дзе іх браць? Незразумела. Добра, там ужо гляджу ўсё адрамантаванае і запраўленае, таму дарма бегаў. Ну, пагналі. Выконваць чарговую місію. Шукаць лекі для Біла. Нешта там было. Нешта блакітнае. Ага. Доктор. Sarah Whitaker. I put her on your chopper that night. Yeah, I know, okay, but first, you gotta do something for me. Ха-ха-ха. Говно некое. There's a digital display on your radio. I'm going to send you a coded message, coordinates. Meet me at that location. O'Brien, what the hell is this all about? Добре. Уже цікаво робиться. Сюжет. Окей. Хіба будзе магчымасць узяць бензин или што? Не. Hey, Cope. Yeah, let me guess, you got a job for me. Okay. I'll swing by when I get a chance. Deacon out. Ага. Мишутка. Такий маленький. Медведик. Ага, гэта ўсё ж таки гнёзды былі. Зразумел. Гэта ты... Не крычы там. Чакай. Так. Гэта, як я разумею, снайпер быў. Не, гэта вяроўка. Ну як ты хацеў? Вось не... Hey, Tuck. You got a job for me? Okay. I'll swing by. Deacon out. Вось гэта мне падабаецца, без усялякіх. А давай паразмаўляем 5 хвілін, каб я просто сказала, што ў мяне ёсць праца. І ўсё. Ага. Свежа адрамантаваны байк. Дзякую. 3 будзе дастаткова. Давай, сядай. Here it is. Не, навошта марнаваць. Трэба
Підняти його. Так, сюди нічого не потрібно. Visitors center. Gotta find a way inside. Сюди? До когось? Чи це інший будинок? Інший будинок. I smell a nest. Gotta be right here. Ага. Гнездо. Утекать. Ого, кольки їх? Отчепитесь от байка, не? Добре. Перезаряжаем. І біжим. Чи є тут яшчэ побач гнёзды, бо ўжо знішчыць бы ўсё і... Ага. Няма. А ці будзе яно мяне трымаць, калі я пайду сюды? Не будзе. Цудоўна. Што гэта? Ага. Бутэлькі. Чакай. Зараз можаш узяць бутэльку. Я ўжо бачу, што тут побач... Недзе побач гнездо. Where is it? God damn nest. It's gotta be close. Давайте. Ага, гэта не тое? Ці як? І што яно не знікае? Ага, ці трэба адразу два знішчыць. А на другім паверсе хіба. Эй, цішэй, цішэй. І ніхто не атакуе. Hold reliable. Дасягненне. Ці гэта... Трофей. Ну як, гэта было не гнездо, так? Не, было. Зараз пытанне, як... знайсці тое. Сходы ці драбіна, можа... А, вось яна. Чудоўна. Ага, уже 2000. Skill point. Ці есть тут нешта, што мне патрэбна? Ага, ну гэта пра мядзвядзей. Не. Можа трэба вось гэта паляпшаць. Flight. Massive damage. Ну, няхай будзе. Як гэта? Окей. Зразумела. Фокус коктейль. Кулдауну фокус. Угу. Ну. That's the last of them. Build your damn nest somewhere else, you damn freaks.
Ой-ой. Ага. На! Як яны ратуюцца ад стрэлаў. Мне патрэбны гэты. Патрэбны ламачча, бо ўжо нічога няма, ўжо рамантаваць біту патрэбна. Не, добра. Можа яшчэ знайду. Бо як бачыце, гэта біта і стрэльба, і ўсё. А ніякіх аўтаматычных зброй і не патрэбна. Што было? Ужо добра. Так, амуніцыя. О, не-не. Зараз пошукаем тут і пойдзем ужо шукаць, як увайсці да гэтага цэнтра. Што, нічога? Дзіўна. Окей. Ува. Згодны, гэта марнаванне патронаў. Але ўсё адно сюды патрэбна. Ну, так. Пажарная драбіна. Тыц. Бяры. Лістон найф. Гарбата Ліптон. Не. О! Тут яшчэ і паліва мусіць быць. Але нешта няма. Як гэта? Можа тут нешта будзе? Дзіўна. Можа я яго ўжо знішчыў? Ці як? Ну я не бачу. Добра. Вяртаемся ў лагер. Ці знішчыў я? Знішчыў. Трэба яшчэ было сюды фастраву? Туды... Окей. Не ведаю, як туды можна патрапіць, калі я там яшчэ не быў. Ці будзе зараз мядзведзь гэта тут? Няма. Ну і добра. Паліва. Жаль. Добра, зараз магчымасці значна больш, чым я спадзяваўся.
Бо ми зараз можемо ехаць у два старых лагеры. Можем нешта тут шукаць. А, гэты доктар, які з намі звязваўся. Зараз паглядзім. У гэтую бабулю, якая з лагера стварыла турму. Вось да яе я бы хацеў паехаць, каб ужо скончыць яе гісторыю, паглядзець, як яна скончыцца. Ужо 2000 тут? Жудасна. Адкуль? Але я не спрачаюся, гульня. Все добра. Hey. Is that knife you were looking for? Thank you so much. Yeah, no problem. І ўсё. Ажно гэткія караценькія кат-сцэны. Мне падабаецца. I need your help. Гэта доктар. Вось глядзіце, а хіба трэба зрабіць вось так. Так. Актыўныя паслухаць. Паслухаць. Не. А, гэта дапамога. Трэба прабачыць. Дапамога. Гэтую разбурыць іх лагер. Зноў. Шукаць гэтую Лізу, а дзе гэта? Недзе тут. Ага, значыць, спачатку сюды, потым сюды. Усё добра. Вось і вырашылі. Ніякай працы яе няма. І рэшта нам недаступная. Сядай. Ну што там? Шыты, whatever. Я ж набыў паліва і запчасткі. Чаго ты такі нефайны? Так, сюды бліжэй будзем. О, такія. Трукі. Вось тут мы паўзлі. Цудоўныя ўспаміны. Так, уцякай. Ой, мой матацыкл чакаць не будзе. О, не. Не вельмі добра сюды. Ай-яй-яй. Ехаць. Так. Ага, ось я про гэта і кажу. Лягчэй байк разваліць, чым даехаць туды. Нічога не бачу, добра. Зомбакі не крычыце. Ось нешта адразу. Сразу перад намі. Гэта вось тут? Добра, нешта. Мне здаецца, што праблем будзе больш, чым узнагароды. Таму аб'язджаем гэта ўсё. Колькі там гадзін? 4, амаль 5. Спадзяюся, місія ўсё адно падматае крыху. Крыху. Не зашмат. Я быў на мотоцикле, якой снік. Hey, wait, it's gonna take some time, okay? I'm risking my neck here. If anyone back at HQ finds out, those guys with the guns over there, the whole order is without question. Just looks that way. Look, I don't have time to explain it right now, but
That's why I need your help. My help? Look, just take it. It's a wavelength recorder and some GPS trackers. I just need you to... We're out of time. Look, shit, I don't even know your name. Deacon St. John. Well, look, Deacon St. John, if you want me to risk my neck helping you find whatever her name, Sarah? Yeah, I'm gonna need you to do something for me. Keep the radio close. I'll contact you in a couple of minutes. You don't even know my name? Well, you're gonna know it before we're done, O'Brien. And keep the radio close. It's been right here the whole time, you son of a bitch. Jesus Christ, how long do I have to wait now? No гэта будзе яшчэ адзін лагер. Yeah, I'm here. Now, what's this all about? What do you want? Alright, I put a blocker on this channel. It's secure. What do you want? I've sent a series of coordinates to your radio. I need you to go to those locations. Why? Just listen to me. There are several Nero task groups doing work in the field. I need to know what they're doing. Then why don't you ask them? I can't. Look, I said it's a long story and I don't have time to get into it right now. Let's just say the men above me, way above me, are running a lot of field missions. All Пакуль яны там размаўляюць, зробім сабе новую біту. So the world ends and you assholes carry on like nothing's changed. Where? I sent you the coordinates. Okay, Jesus, O'Brien. All right. Let's see what I can do. Just get to as many of them as you can. There are active LZs, landing sites, sample drop-off locations. Yeah, I got it. Да. For me, O'Brien. Yeah, I got it. Бегаць па лагацыях. Hold on. Все яшчэ гэта місія. Ось, і будзем праязджаць каля кропкі, дзе была місія з гэтай Лізай. Упс. Ну, але зараз бясконца трываласць мотоцикла. O'Brien, yeah, I'm here. What do you, One of our helos is heading towards your position now. You have to follow it. follow it? Why? Just go. Don't lose it. Jesus, okay, all right. What's going on, O'Brien? Why am I out here in the shit chasing choppers down for you? А! Your destination's classified. I'm locked out of their files. So I can't give you the coordinates to their LZ. You have to follow them in. Jesus, don't you guys have spy satellites? Shit like that? Not that I have access to, no. I told you. Locked out. Yeah, I heard you. Don't lose them. Галоўнае, каб страляць не пачалі, як апошні раз. Яны хіба як вельмі прыемныя людзі чакаюць. Come on now, can't let him get too far ahead. Gotta slow it down. O'Brien, they're landing. Good. I have their coordinates now via your radio. You better go in on foot. On foot? Не. Remember, you can't let them see you. А, ну, O'Brien, I'm here. What do you want me to do? Each of these research units have a science guy, like me, guarded by a bunch of goons. I need you to get close to the researcher. The wavelength recorder is set to the channel we use to record data. It'll record everything they're doing. Okay, so you want me to sneak into an LZ filled with heavily armed Kevlar-wearing soldiers who shoot on sight so that you can spy on some asshole wearing a pocket protector? Pocket protector? Really? I have a fucking PhD, asshole. Yeah, which stands for piled high and deep. Do you still have the tracking devices I gave you? Well, I was gonna sell them, but most of us don't have access to shit like, you know, satellites. Place one of them on their helo. Almost all of these filed missions include stuff that aren't on the books. I want to find out where they're going next. ну, жоўтыя. Галоўнае, каб не зялёныя і ветлівыя. Галоўнае, каб не гэта. А, жоўтыя яшчэ. This just gotta be it. What the hell are you guys doing out here? Getting hungry? Time now.
А што трэба зрабіць? Добра. Сочым, як яны ходзяць. Хіба вось гэтага. Ой-ой-ой. Тере-тере. Тере-тере. Я не ведаў, што ён будзе сюды ісці. Куды? Куды яны мне яшчэ вядзе? А чаго сюды? Ага. Трэба яшчэ зараз у іншую лакацыю ісці, каб шпіёніць. Больш няма чым заняцца. Та-та-ра-ра. Нікога няма. Вы каго шукаеце, сябры? Не пужай мяне так. Шановны. Добра. Хіба трэба будзе ісці за ім. Я ўжо бачу наступныя кусты. О, вялікія гэтыя. Ось. Новы від зомбакоў, якія праглынаюць пашкоджанні. Да гэтага было недастаткова. Цяжка. Так. Вярнуцца. Але я ўжо ў гэтых кустах. Нічога нігде не рухалася. Carve them open while they're still alive and listen to them scream. Did you get my data? Yeah, I got your data. Okay, I'm uploading it now. I'll be in touch. O'Brien out. Добра. O'Brien. Навошта ён табе? God damn it, he did it again. O'Brien, talk to me. Та навошта? Shit, you better be. А, ну, Сару шукае, разумею, але... Тут даследаванне ідзе. Ты-ры-ты. Зараз будзе наступная кропка, так? Як ён казаў, некалькі. Може, не? Nomads. How long you been up here, huh? Setting up ambushes, hitting supply runs. This is Radio Free Oregon. The truth shall set you free. Nope, not in the mood. Не, гэта радыё слухаць. Ага, вось тут гэтыя бандыты. Але пакуль... Ого! 6.
Ну, добра, спадзяюся, што гэтую Лізу можна будзе знайсці перад тым. Яшчэ зараз часу не хопіць. Просто што будзе цемра. Ну, пакуль што 5. Паўсюль ворагі, глядзіце. Уся мапа чырвоная. Жудасна. І гэта яшчэ не ноч. Толькі вечар. Shit, that's right. I gotta finish burning out these nests. О, не. Ха-ха! Сколькі вас тут? Добра, недастаткова шмат, каб... Амуніцыі мала. Ага! А нешта іх зашмат. Чакайце. Чакайце, шаноўная. Цудоўная зброя гэтая біта. Вельмі падабаецца. І щоб калі яе рамантаваць можна было гэтай туалетнай паперай. Увогуле было бы цудоўна. І гэта ўсё. А змяніць зброю не хочаш? А дзе твой нож? Падкажы мне, калі ласка. І гэтая зброя з аднаго стрэлу не забівае? Яшчэ я падлячыўся не тым, чым было трэба. А, конечно. Пакуль нікога няма. Трэба шукаць Лізу. О, жудасна. Lisa, goddamn it, where are you at? Oh, you gotta be here somewhere. Головне больш зомбаков знесці. Зразумела ўжо гэтая механіка з пханнем машын. Уже вядомая з самага пачатку гульні.
Ліхтарик, калі што, я ўключыў. This way. She's gotta be this way. Guess I'll come back later, burn out these nests. Канечне, пазней, бо зараз няма як біцца. Што ў нас тут? Lisa's handwriting. I want to forget. А, пра гэта, пра тое, што яе крыху рэзалі. Зусім крыху. Ага, байкі. Няўжо гэтыя рыперы? Ага. Яны. Ніхто не кажа з імі біцца, таму я баю... А чаму мой байк так побач? Ён мусіў быць тут. Гульня дапамагае, ага. Калі ніхто не пытаў пра гэта. А не, вось ён ляжыць, дзе быў. Паскуды, а? Падамай, падамай, падамай. Валі. Ого, снег. Давай, давай, давай. Ты свою говно ў горку не можаш завесці, не? Ну, уратаваліся. Куды зараз? У гэты лагер. Добра, цудоўна. У лагеры заўсёды гатовы. Ось так увечары па гэтых інфестейшнах гойсаць больш не буду. І непадрыхтаваным туды ехаць не буду. Трэба яшчэ купіць будзе гэтае амуніцыю на байк у сумкі, у свае ў торбы. Мядзведь. Не-не-не. Мядзведь. Нам з табой нічога не патрэбна. Добра, тут ужо лепш нагамі бегчы. Гэта хіба ў гэтай рыкі. Бо яна па рацыі з намі звязвалася. А можа і не. Ага, яшчэ і чакаць трэба. Ну, добра. Спадзяюся, да раніцы, так? Hey, came by to see how the lazy bastard's doing. How you doing, Booze Man? Are you tired of laying around yet? Boozer. Hey, you can't be in here, Deacon. Come on. Hey, Come what's on, going Deacon. on? How's he doing? He needs his rest. Don't mess around with me. I asked you, how is he doing? I'm good. Not good. It's cold. They're not enough. Wait a second. You said that I said that we try. Look, all we can do is wait. Okay. All right. No, there's, you know what? There's something I can do about this. I can get... Stop! What? I know you want to smash something. I see that look in your eyes, but you know what?
You go right ahead, but you do it out there. Daddy, Go. Look, there is nothing else you can do. Please, just go home. А дзе дом? Няма. Go, У гэткага паняцця няма. Deacon. Dick. Бгу. So, you gonna make it? Yeah, Skizzo, he'll be fine. He needs a few days. Come with me to the lodge. I want to show you something. I got shit to do. I'm sticking my neck out here. Trust me. You're gonna want to see this. Just listen. Натовп. Months back, this drifter comes into camp, telling all kind of crazy stories. Said he worked at the airport, was on the ground back in Farewell when shit went down. One night, they were expecting a flight in from Portland, only it never shows up. The plane was doing a haul for the Red Cross. The Red Cross. А, леки. Medicine, doctor shit, cargo hold full. Maybe even some of those Antibiotics. Yeah, shit like that. Just like that. Where? Hey, keep your voice down, will you? Нешта мне не падабаецца, мужын. Ох, застрэліць. So this drifter, he's working in the control tower when the plane disappears off the radar. Poof. Now you see it, now you don't. Right about here. South of Mount Washington. That's what he said. It came down intact. A controlled crash or whatever. The guy's got to listen to the pilot bleeding out from a broken pelvis on the ground. Okay, so you haven't sent anyone to find this. Nope. Why not? Because the old man won't have it. Iron Mike, what the... Oh, right. Rippers. You catch on quick. Зомбаки. Everything west Заўсёды of the зомбаки. ridge here belongs to Carlos and his merry band of bald-headed freakalikes. So you go over there and you get caught, you head north, brother. Otherwise, Iron Mike's treaty with Rest in Peace goes. No, I get it. Let me ask you a question. Why are you telling me this? Wait a minute. First off, I'm not telling you shit. Я нічого нам не казав. Second off, you're a goddamn drifter. What am I supposed to do? Follow you around like I'm your little bitch? Keep your ass out of trouble? All right. I have things to do. I get it. You're just a regular stand-up guy, right, Skizzo? Just trying to stay alive. Like everybody else. Hey. You do what you gotta do. At the end of the day, that's all we got. Ну, окей. You know what I'm saying? Усё, што ў нас ёсць, гэта нашы місіі. Няўжо. На гэтым пабудаваная гульня. Хе-хе. Ён яшчэ і радыё хоча. Ну, амаль. Яшчэ 650. Каб наступны ўзровень атрымаць. О, новы скіл-пойнт. Добра, зараз стралянне. Трэцяе у нас survival. Survival. Noise. Outline enemies. Cooldown of stamina recovery. Нешта гэты survival. Не вельмі прыгожа выглядае. Crowd control. Cooldown of focus. Increased power. Добре. Хай будзе cooldown of focus, бо фокусом усё ж такі крыху, але карыстаюся. Yeah, Skizzo, we can always count on you. Shit, what? Anything's better than standing around this shithole. А, не ведаю. Прыемнае месца.
Рикки. Ферма. Ага, тут. Protect the Weak. Новая історія. Новая. Жартуєте там, чи що? А, ні. Чи так? Чи ні, бо 46 паўсюль. А, ось, 10. Ага, розумію. Коупланд. А ў гэтай? Што? У этой же жанчыны таксама нешта было. А, гэта... Добра, разумею. Вось яна будзе прасіць, каб мы вось гэты лагер знішчылі. Хіба. Ці можа іншы нейкі. Тут нічога. А куды нас? А ён яшчэ нічога нават нікуды нас не паслаў. Добра. Рамонтаваць байк. Заправляць байк і глядзець, што далей. Бо... Ага, механік. Можа, быстрае падарожжа будзе доступнае. The hell do you want? You trade, right? Shit, you really need a lot of fuel. Ну, а як? Конечно, шмат патрэбна. Так, глядзім. Ну, сюды не варта. Раніца. Две гадзіны. Пагналі. Можа яшчэ. Яшчэ пагуляем, паглядзім гэтую місію. Бо рэшту ўжо гэтыя гнёзды развальваць, гэтыя лагеры ўжо крыху нудна, калі шчыра. Можа, трэба будзе заняцца гэтым наступны раз. Ну, яны страляюць. Зараз сабяру там усё, што ёсць. Дякую. Зараз збіраць. Hey, St. John, you there? Yes, Skizzo, I'm here. That business we were talking about? It's gonna take me a bit. I gotta go check on security at the border with Iron Butte. Check on the Rippers there, if you know what I mean. No, Skizzo, I don't got a clue. Why don't you spell it out for me? Nice try, smartass. Remember, I'm going out on a limb here. Don't make me regret it. Anyway, I'll be in touch real soon. In the meantime, make yourself useful around camp. Prove Iron Mike was right for a change. Sure, whatever you say. Добра, але вось тут набываць гэта я не планую, бо не, бо гэтыя грошы будуць патрэбныя, калі буду запраўляцца. St. John, No. got a job for St. John. Hope. You want Manny to work on your bike? Only one way that's gonna happen. I gotta do runs for you. Yeah, I heard you. I need you to deal with a marauder camp near those Марадзёры. Таксама лагер, добра. Нічога цікавага зараз. Звычайныя філеры. Radio me if you want to know more. Сюды. А, там мы ўжо былі. Некалькі разоў, калі нас забівалі гэтыя. З вяроўкай сярод дарогі. Пагналі. На. Так і не набыў паліва. Ну, добра. Няхай. Мусіць хапіць, бо тут хіба колькі? 500 метраў у адным напрамку? А. Hope I'm heading to that drifter camp along the highway. What else can you tell me? Not much. They followed one of our supply runs. Probably too close. I sent up a man to check him out. We never
sent anyone to find him. Yeah. Man named Deacon St. John. Cope out. Хіба треба мост... А, і патронів нема. О! А, чекайте. Полицейская машина. На ось і наша амуніція. Угу. А, тут я ще шукати нечто треба. This is it. Ні. Ну і де? А, ось він. Ха. А, пробачте. Шукай. Still got this. Малайчинка. Okay, let's take a look around. Недзе тут. Чи як? А, ось він. What have we got? Back on track. Угу, зараз у коло буду бігати. О, божух, ну як далеко. Gotta take a closer look. Okay, let's see. Мгм. What's going on here? There you are. Я вже чую зомбаков. Ні. The camp. Copeland's his name? How many people live there in the camp? How many? It's moving. Incoming! Дзе нож ці нешта з гэтага? Just a drifter! Kill him! Down. Reload. Ну, неяк. No more. No more. Just shut up. I'm cutting you loose. What? What? You're Hmm. not... Copeland sent me. Come on, get up. Oh my God! Thank you. Thank you. Come on. They were following us on a supply run. I didn't know what to do. Hey, shut up. Can you run? What? Yeah. Yeah. Well, then run. Go. Thank you. I'll tell Copeland. You saved my life. І побіг. Коупленд. Нядрэнна. 10% у гэтай гісторыі таксама нядрэнна. Кропкі засталіся пасля даследавання. Гэта баг. Бо місію я ўжо выканаў. Так. Што зараз? Рептапарт на гэта. І тут пакуль што нічога няма, акрамя гэтага і гэтага. Ну окей. Ратуем матацыкл, вяртаемся на тую базу. Ці можа сюды? Нават Fast Travel доступны. Ба так, хіба сюды.
там можа знойдзем гэтую каністру зноў. Ну, не можа, дакладна знойдзем. Напэўна. Яна там заўсёды. О, нават прыемна. Куды? А, добра. Прабягу. Ваўкі. Ваўкі. I'm your schizo, but I'm not your goddamn brother. Hey, no skin off my nose. Just doing what I can to help you grow. That business we discussed, let's just say you should head out that way now. Oh, you mean the border with the Rippers? Very funny. I meant no such thing. All I said was, if you were thinking about taking a ride, or what do you drifters like to call it? Ride in the open road? Now would be a good time to do it. You got me? Вось і новая місія. Schizo, like always, I got you. St. John out. Here we go. Давай. Палівай, зараз паглядзім, дзе гэта місія, можа туды зганяем. Можа, не. Можа, ўжо скончым. Бо я ўжо крыху стаміўся. І адначасова і ад гульні, і ад стрыма. Куды? Сюды. Угу. Праз усю гэтую. А калі я не хачу? А дзе гэтая місія? Вось тут якая была? Добра, няхай будзе пакуль што сюды. Паглядзець, ці з'явіцца гэты значок. Потым пагляджу, што там будзе прапанаваць місія. Можа выканаю, можа пайду ўжо. Паглядзім. 10 хвілін, каб паглядзець. Hey, let me in. Hold on, I know. So this drifter comes in. Угу. Ремонтуватися. У 4000. Keeping your hands clean. See you, Deke. Хоба. Набыть амуницию. А, How's давай. life as a camper, okay? Same as ever. Supplies. Давай. Повне. Can I get Гэта. anything else for you? І на мотоцикл. Каб було. Okay, sure. Ну, все добре. Anything else? Ну, тут гэта... Треба порозмовляти з Ейдой. Can I help you? Deke, we got a problem. Yeah, Tuck, what's up? You remember Alkai said that Rippers were spotted, heading our way? Yeah, I remember. He said he didn't try to stop them. Well, we've seen him scouting the hot springs. A couple of men followed him back to their camp, in the cliffs south of the Twin Craters. Goddamn Rippers. Don't worry about it, I'll take care of him. I got a score to settle. A score? What are you talking about? Yeah, never mind. Ну як nevermind, ну мог би ўжо падмануць, сказаць, што гэта дзяўчынка, якая загінула, вельмі сумую, гэтак далей. Не трэба. Трэба. Сюды як? Ось так. Адгэтуль было бы хутчэй. Пра выканаем яшчэ. Давай. Ідзе як бабуля, на. Да? Чакайце. Хоп. Хоп. Молатаў. Заўсёды прыдатны. І яшчэ одно лячэнне. Пагналі, але пагналі не так, а вось так. Хуткае падарожжа. Яно ж патрэбнае. І вось калі на кропкі, куды перамяшчаеш, ёсць гэтыя каністры, вельмі прыемна. А вось калі ноч, не вельмі.
Is he alive? Barely. He's heading back to you on foot. You might want to send someone. I'll do that. Thank you, St. John. Copeland out. Да нема за что. Это уже давно было. Отпочинок. Хе-хе. Заўсёды будзе падабацца. Што за гукі? На дрэвах. Добра. Апошняя місія на сёння. Гэты лагер з вар'ятамі, гэтымі рыперамі. Ну і ўсё, бо далей трэба будзе ехаць там. Зчышчаць гэтыя гнёзды. Пачынаецца адкрыты свет. У найгоршым варыянце. Заўсёды будзе смешна. Колькі? 200 метраў. О, цудоўненька як. Сюды і сюды. Ага, і сюды, канешне. А. Чаго ты ўзад едзеш? Я ўжо бачыў снайпера. Спаліўся. Гук на дрэве. Дзе ты там? Ну добра. Зараз ён мяне не бачыць. Каб зноў уключыць свой лазер. Зараз паказвае 8, але мне нешта падказвае, што іх будзе больш. Значна больш. Хоба. Гэта паркур. А, у мяне яшчэ гэтай зброі няма. Халоднай. Зараз будзе. Так, снайпер. Ай-ай. Не, да, сюди увогуле треба бігти. Ой, не стріляйте вже, не? Почекайте, зараз все буде. Все добре буде. Давай. Еть, лечиться. Лечиться. Уся. Хутка пайшло. От Спрингс расце, Рыптапарт расце. Ці можна тут нешта знайсці. Бункер. Лут. Tucker, you there? О. You didn't gotta worry about that Ripper camp no more. I took care of him at your last one. Ага. Яшчэ адзін. Dark Souls.
Але за гэтым разам цяпельцы пылае. Let's just say they fucked with the wrong guy. Deacon out. На-на-на-на-на. Паліва ў байк. Паглядзець, гэтае каменне хіба ўжо недаступнае, так? Бо я ўжо прасунуўся па сюжэту. Но, спадзяюся, там нічога катсцэністага не было. Хоба. У Лары Крофт заўсёды гэта падабалася і тут падабаецца. А гэта чалавек. Ці не? Так. That should be it. Yeah. Okay. Бачце, гэта людзі. Ну іх у сраку. Оп. Хуткае падарожжа. Тут. Эмбуш-кэмп гэта. Так, гэта людзі. Ось сюды fast travel. Там і скончым. Бо адтуль і пачнем наступны раз. Будуць гэта летсплеі, у якіх я проста зраблю ўсё, што трэба зрабіць перад тым, як працягваць гісторыю. Ці наступныя стрымы, дзе будзе мучанне ў гэта пакуты. Паглядзім. Пакуль што не ведаю, бо вы кажаце, што летсплеі не патрэбныя. Па меншай меры, адзін з вас. Так, гэта я. Slow motion. Не, тут нічога не патрэбна. Яшчэ першы ўзровень. Можна паздаваць гэтае пакуль што добра. Пачнем з кухні. Не ведаю, ці сабраў я нешта на кухню, ці не. От і вось і паглядзім. Потым гэтае баунці. Потым мотоцикл. Потым развітанне. Нічога няма. Давай, бяжы. Стаміўся ён. Ну, 53. Добренько, амаль. Паўтысячы засталося назбіраць вушэй гэтых. Ага. Бо ён стаіць вельмі далёка. Якія лянівыя. Дзякую. На пабачэнне табе. І вось прыемнае месца, каб развітацца. Разглядзеў камеру. Дзікан. Дзякую. Дзякую усім, хто глядзеў. Запрашаю на YouTube канал. Асабліва, калі там будуць з'яўляцца новыя відэа. Не забывайцеся каментаваць, бо гэта вельмі дапамагае. Зноў дзякую усім, хто глядзеў. Дзякую, што глядзелі на сельскага байкера, на вясковага. Далучайцеся да ўсіх суполак у Дыскордзе. Да ўсіх суполак у Дыскордзе. Да ўсіх суполак, спасылкі на якія вы знайдзеце пад стрымам. Гэта Дыскорд, УКонтакце, Твіттер, Тэлеграм. Таксама запрашаю на наступныя стрымы, пра якія я буду паведамляць у гэтых суполках. А зараз да пабачэння і бывайце!